мне хтосьці аднойчы сказаў, што там ты Катавіцы 300 000 чалавек, гэта ж Мгм. двая менш, чым у Гомелі. Напэўна, там ніхто не жыве, але ў Польшчы неяк так адбываецца, што людзі па гарадах рассяляюцца і жывуць там і ў Быдгашчы, і ў Вроцлаве аднолькава нармальна, інфраструктура Ну, нармальная, і няма такога цэнтрызму на Варшаве, як у нас у ну Менску так, было. так. І гэта добра, бо калі параўноўваць Беларусь, Магілёў і Менск, то ну, блін. Асабліва тыя часы, калі я яшчэ жыў, калі не ведаю, там дарогі былі просто не ведаю, немагчыма было ездзіць на машыне і заязджаеш у Мінск, дзе ўсё добра, ўсё роўненька, ўсё гладзенька. Блін, чаму? Я ж падаткі плачу, чаму у мяне такія дрэнныя дарогі у горадзе, дзе я хачу жыць, а Менску, окей. Такі, ну, зайздрошчу сталіцы, але, ну, а тут, в Польшчы, так, неяк усё размеркавана, у кожным горадзе можна жыць спакойна, камфортна. Ты вырас, атрымліваецца, у Магілёве? Ну, я сам з Бялыніч, але, ну, колькі там, уже як быў в універы, то ўжо ў Магілёве навучаўся, то бок. Ну, а потым ужо пачаў жыць у Магілёве. Як ты нарадзіўся, як ты вырас, як ты навучаўся? Магілёў, як Магілёў у той час выглядаў, калі ты там навучаўся? Ну, нарадзіўся ў Бялынічах, як казаў. Гэта на той момант быў ГПД, ці як-то нейкае такое скарачэнне пасёлак гарадскога тыпу, нешта такое зараз ужо горад. Але часы такія былі, што калі сканчвалі школу, усе з'язджалі. Хто ў Менск, хто ў Магілёў, хто там, не ведаю, у Віцебск, у іншыя універсітэты. Вось, і, ну, усе з гэтым жылі, з разуменнем таго, што трэба з'язджаць з Бялыніч, вось, хаця б для навучання у каких-то іншых установах, бо у нас на той момант была толькі, не памятаю, ПТУ нейкае там такое невялічкае. Вось, таму усе імкнуліся з'ехаць, і я быў з тых. Вось, і я неяк так сталася, што я пайшоў на настаўніка матэматыкі і інфарматыкі ў Магілёўскі універсітэт. Вось, і у той час, не ведаю, усе хлопчыкі ішлі ў машынку, гэта такі універ машынатэхнічны, машынастраіцельны, будаўнічы, не ведаю, вось. Мне неяк нешта ён не спадабаўся, бо, па-першае, ён быў у будынку былога КГБ, ці там турмы, і там, ну, в агуле галоўны корпус, заходзіш, і там усё цёмна, цёмныя калідоры, не ведаю, я такі зайшоў, думаю, блин, ну як тут навучацца 5 гадоў? А на той момант быў з бацькам, і бацька там зайшоў в нейкую аўдыторыю, кажа, за гэтай партай я сядзеў там 35 ці 40 гадоў таму, і зараз, калі хочаш, ты пасядзіш. І такі, не. І потым неяк пайшлі ў МГУ Кулішова, і я такі, ну, тут пасвятлей, і неяк там нешта балы былі нейкія больш такія падыходзячыя для мяне, і неяк так здарылася, сталася, што я стаў настаўнікам, вось, скончыў універ. У Магілёве, не ведаю, шмат знаёмых, шмат сяброў, але хоць некаторыя людзі кажуць таксама, што гэта такі нейкі беларускі дэпрэсіўны горад, бо ён, ну, таксама, ну, я так чуў. Як ты адчуваў? Чуў гэта ладна, як ты адчуваў? Ну, не ведаю, я з гэтым не пагаджуся, мне Магілёў спадабаўся. Вось, гэта такі невялікі адносна Менску горад, вось, дзе з кожнай кропкі ты можаш з адной кропкі горада да іншай трапіць вельмі хутка, ці аўтобусам, ці трамваем, ці нават уласнай машынай. Вось, калі кажучы пра сталіцу, то колькі раз я там быў на машыне, ну, гэта для мяне вельмі доўга. Калі з Магілёва там ты выехаў, 20 хвілін ты ўжо на месцы, дзе-небудзь, то ў Менску з раніцы, ну, маё ўражанне такое было, што не вельмі хутка. Вось, ну, і неяк шмат сяброў, шмат знаёмых, вось, і заўсёды Магілёў. Таму вырашыў, і там я жаніўся, вось, і неяк так сталася, што вырашылі застацца ў Магілёве, бо, ну, файны горад, не ведаю, не пагаджуся з тым, хто кажа,
што нейкі дэпрэсіўны. Можа, з-за таго, што не шмат архітэктурных будынкаў захавалася, але ж таксама ёсць на што паглядзець. А ў якім годзе ты скончыў універсітэт, каб разумець? Гэта ў 2008 і яшчэ магістратуру скончыў. Да таго, у 2008 паступіў, прабачаюсь, атрымліваецца, ў 13-14 скончыў магістратуру. Я думаю, што хтосьці, хто нас слухае з Менску, у нас шмат слухачоў з Менску у тым ліку, для іх можа быць думка аб тым, што можна застацца свядома жыць менавіта там у Магілёве, а не паехаць у Менск, калі гэта так проста ў Беларусі, сеў, паехаў і працуеш. Гэта думка не самая простая. Вось, што б ты сказаў такім людзям? Як бы ты абгрунтаваў тое, што ў Магілёве заставацца, жыць, там працаваць, гэта таксама ок. І зразумела, гэта не толькі пра Магілёў мова, гэта мова цалкам пра ўсе гарады адрозныя ад Менску. У мяне ёсць там, не ведаю, з класа людзі, якія нават вярнуліся ў Бялынічы, у горад, дзе я там 10 000 насельніцтва, зараз ужо крыху менш, і ім камфортна. Гэта залежыць, падаецца, ад чалавека, калі камусьці камфортна і кайфова у Менску, то добра, што гэты чалавек знайшоў сваё месца. Напрыклад, мне было камфортна ў Магілёве, і, можа, камусьці іншаму там таксама камфортна, то гэта таксама окей, і асуджаць кагосьці з-за таго, што ён дзесьці там абраў іншы горад, ці не ведаю, ці іншае месца для жыцця, это, падаецца, не вельмі добра. Але ўсё ж такі, я не бачу сябе ў такіх вялікіх гарадах, а можа, нехта не бачу сябе ў такіх гарадах, як Магілёў. І гэта окей, гэта нармальна, гэта добра. Але ж, не ведаю, ўсё трэба паспрабаваць. Можа, калі б я там настала пажыў у Менску, ці, можа, ў іншым вялікім горадзе, Варшаве, не ведаю, то, можа б, я змяніў сваё меркаванне, бо я быў толькі так, не ведаю, на некалькі дзён і вяртаўся зноў у Магілёў, і такі, я дома, тут усё, што я ведаю, тут усё хутка, усё я разумею, дзе што трэба, куды паехаць, дарогі, людзі, усё вакол знаёмае, то, можа, з-за гэтага. Не ведаю, я б паспрабаваў бы, можа, ў жыцці яшчэ выпадзе такая магчымасць пажыць, не ведаю, у Менску, то, можа, я тады змяню меркаванне і скажу, не, Магілёў мне не спадабаўся, вось Менск, гэта супер. Таму, не ведаю, усё трэба паспрабаваць, а потым паглядзець, як яно. Блін, я просто сам у Менску доўга пражыў, і я ўжо толькі як у Польшчу з'ехаў, пачаў знаёміцца з беларусамі, якія не жылі там свядомую частку жыцця ў Менску, там з людзьмі з гародні пазнаёміўся, з Гомля. Вось ты з Магілёва, і ў мяне новы свет адкрываецца, ведаеш, аказваецца, у Беларусі ёсць шмат класных гарадоў, дзе можна таксама пажыць. Так, але бачыш, пазнаеш гэтыя гарады больш праз людзей. Так. На жаль. Слухай, у цябе ў LinkedIn напісана, што ты граф-дызайнерам працуеш на фрилансе, не настаўнікам. Крыху распавесці, як так атрымалася. Я працаваў па жыцці і настаўнікам, 4 гады адпрацаваў у школе. 1 год гэта перад тым, як на магістратуры яшчэ працаваў, каб мець месца, каб застацца ў Магілёве, а не паехаць там назад у Бялынічы, ці яшчэ з Бялыніч мяне хацелі там раскіраваць яшчэ ў нейкую вёску іншую. Таму 1 год я працаваў, калі быў ужо навучаўся на магістратуры, 2 гады адпрацоўваў, і год там я на паўстаўкі яшчэ так вырашаў, ці хачу я застацца, ці хачу я сысці. Але калі яшчэ быў студэнтам, то я працаваў у такой друкарні пры універы, і неяк таксама з дызайнам пашло, але потым перабілася гэтай настаўніцкай прыгодай, працай у школе, але неяк заўсёды нешта браў, нейкія такія замовы по дызайну, нешта намаляваць, нешта зрабіць, ці банер, ці інфаграфіку. І потым неяк пайшло, што знайшоў некалькі платформ фриланс, такіх як там Odesk быў, зараз гэта Upwork, і некалькі замаўленняў так атрымалось хутка знайсці з добрай аплатай, і я так паглядзеў, калі кліенты там з такіх краін, як Швейцарія ці ЗША, то людзі за гэта добра плацяць, за тое, што ты робіш такі, добра, гэта добрыя грошы, і вырашыў
зрызыкаваць, паспрабаваць сябе, бо некалькі браў замаўленняў, рабіў, аддаваў, і гэты час якраз быў, калі трэба было вырашаць, ці заставацца настаўнікам, ці падпісваць там нейкія кантракты ў гэтай школе, ці паспрабаваць нешта ў дызайне. Я так паглядзеў, што калі б гэтым займаўся фултаймам, то крыху, ну так дакладна, больш зарабляў бы і менш бы траціў свае нервы, працуючы так, ну, в школе. Вось, таму вырашыў, чаму б не, і неяк так пайшло, і вось, ну, зараз ужо крыху менш гэтым займаюся, але, ну, так, да гэтых часоў займаюсь дызайнам. Ладно, я не буду пытаць, чым ты зараз займаешься, ці можна? Ну, можна, але гэта такая... Чым ты цяпер займаешься? Так, зараз у нас з жонкай квяцярня, гэта кветкавая крама. Ого! Вось. Ого! Ад настаўніка да кветкавай крамы, але больш гэтым займаецца жонка, добра атрымліваецца, у мяне пакуль, ну, сярэдне. Вось, я больш так дапамагаю, дастаўляю кветкі, прыважу з гуртовень, са складоў да квяцярні. Вось, а букеты, асноўную працу робіць яна і прадае таксама. Мы скончылі паліцыяльныя школы, гэта такія, не ведаю, хто жыве ў Польшчы, то гэта пра гэта ведае, хто не, то гэта такія школы для дарослых, дзе на той момант было бескаштоўнае адукаванне, ты ходзіш туды па выхадным, вось, нават некалькі, падаецца, 2 дні у 2 тыдні. Суботы і нядзелі, вось. Ну, і там можна выбіраць такія прафесіі, не ведаю, як фларыст, я не памятаю, там нешта працоўнік пошты, і у нас там яшчэ нейкае было такое, але 2 гады. Падаецца, там нешта звязана то ли з масажам, то нешта то ли з апекай над дарослымі, нешта. Ну, і самае такое прыватнае на той момант было фларыстыка, фларыст. Ну, і мы неяк пахадзілі, было цікавыя людзі, пазнаёміліся з шмат мясцовымі людзьмі, вось, бо мы чакалі, што туды будуць хадзіць толькі людзі з Беларусі, іншаземцы, украінцы, але у нас у групе былі толькі мы з іншаземных. Вось, неяк так атрымалася, бо таксама знаёмыя сябры, якія распавядалі, якія хадзілі ў такія школы ў Лодзі, але там на паштовыя справы, не ведаю, на працаўнікоў пошт, там была 90% людзі іншаземныя з Украіны, з Беларусі в асноўным. І там нават нейкія лекцыі ім праводзілі там на рускай мове, ці на украінскай, я ўжо так. Мы таксама разлічваем на тое, што шмат хто будзе з Беларусі, з Украіны, але нікога не было. І такі, упс. Вось, і неяк скончылі, жонка потым, яна таксама ў мяне ілюстратаркай працавала, але апошнія гады ўсё змянілася. Вось, з прыходам штучнага інтэлекту ён гэта робіць хутка, амаль бескаштоўна, зараз ужо бескаштоўна, гэта ілюстрацыі, ну, не так сталі патрэбны, як, не ведаю, там 5 гадоў таму, яна вырашыла паспрабаваць, чаму б не папрацаваць у кветкавай краме, ёй спадабалася, і неяк так дайшло да моманту, што трэба было абраць, нешта зрабіць сваё, ці надалей проста далей працаваць. Яна там працуе на кагосьці у квяцярні, я тут нешта з дызайнам раблю. Ну і вось неяк дайшлі да такога, што спачатку гэта было такі як жарт, а ну ў нашай квяцярні мы там будзем нешта рабіць. І вось дайшло да моманту, калі там 4-5 месяцаў таму мы вырашылі адкрыць, вельмі рызыкавалі, ну і зараз рызыкуем, бо сродкаў не хапае, вось, але, ну, калі ўжо працуеш на сябе, гэта неяк па-іншаму. Вось. Ну і не ведаю, мне падаецца, гэта тая справа для жонкі, якая ей вельмі пасуе. Я бачу, як ёй гэта ўсё спадабаецца, бо калі яна там працавала ў іншай квяцярні ці працавала ілюстратаркай, ну, можа, не так добра спадабалася, шчыра кажучы, як зараз. Гэта з таго, што я бачу. Калі ведаеш, бачыш, што чалавек на сваім месцы, на тым, дзе ён ёсць,
ну, то гэта яе месца. Гэта дакладна. Ну, калі яна там была ілюстратаркай, яна так, ну, працавала добра, бо можа на гэты падкаст будзе слухаць. Вось. Але гэта з майго пункту гледжання не было справа яе жыцця. А зараз гэта так выглядае. Вось. Таму мы дайшлі да квяцярні, да кветкавай крамы. Вось. Блин, я зараз нібыта у будучыню нейкую заглянуў, паглядзеў, таму што ж, ну, я там распавядаю пра штучны інтэлект людзям, і падкаст мы робім з сябрамі, каб людзі разумелі, што адбываецца, вось трымалі руку на пульсе, каб у нейкі момант там зразумець, што рабіць далей. А тут ты распавядаеш гісторыю чалавека, які вось быў там, ну, лічы, што ў айцішцы, у дызайне, і потым робіць прыземлённы фізычны бізнес, квяцярню. Гэта Ну, літаральна так. тое, што мы чакаем там у праграмаванні, да не толькі ў праграмаванні, што я заўсёды жартую, але гэта напалову ўжо жарт, што хачу там пчалярню рабіць. Мне кажуць, як так, з праграмавання ў пчалярню, а тут вось гісторыя жывая. Ну, гэта з жарта ўсё пачынаецца, таму, можа, праз, не ведаю, годзік ўжо можам спрабаваць мёд з твоей уласнай пасекі. Магчыма. Дажартуешся. Ну, гэта тое, што не заменіць у бліжэйшыя часы штучны інтэлект. Таму, ну, трэба Галоўнае тое, спрабаваць. што падабаецца, тое, што падабаецца. Так, з гэтым пагаджуся, так. Я бачу, як змяняе дзень, вакол мяне гукі наконь. Усім прывітанне, 46-й выпуск падкаста «Цёмны лёс». Калі вы не зразумелі, пра што сёння будзе размова, ўсё добра, у нас быў разагрэў. Сёння я размаўляю з Тимофеем Евсеевым, гэта аўтар і вядоўца падкасту праз космас. Я думаю, што шмат маіх слухачоў, слухачак, прабачце, я пакуль што крыху спаткаюся аб гэтае. Слухаюсь твой падкаст, Тимофей. Шмат хто слухае. І я слухаю. І ўвогуле твой падкаст гэта падкаст унікальны для беларускамоўнага сегменту, бо больш ніхто не распавядае пра космас, пра навіны космасу на пастаяннай выснове. У нас ёсць спікеры, якія могуць там проста табе пра космас расказаць у прыватнай лекцыі, але так, каб гэта быў публічны вялікі праект, такога, ну, прынамсі, я не бачу. Таму табе вялікі дзякуй і вялікая павага за тое, што ты робіш. Вось. І сёння хочацца паразмаўляць пра тое, як ты прыйшоў да космасу, як ты прыйшоў да падкасту і цалкам чаму ты гэтым так гарыш. О, так, дзякуй, вельмі прыемна пачуць. Вітанкі ўсім, вітанні, дзякуй, што слухаеце і мяне, і цёмны лёс. Вельмі прыемна. Як прыйшоў? Так, пагаворым пра падкаст, пра космас. Давай спачатку здалёк Так. яшчэ пачнем, яшчэ больш далёка зойдзем. Як ты наогул упершыню зразумеў, што космас цябе цікавіць? Бо пакуль што вось мы пачулі цябе, гэта настаўніцтва, гэта там нейкая граф-дызайн, кветкі. А космас, калі ён узяўся ў тваім жыцці, пра што ён цябе зацікавіў? Ну, так, на самой справе шмат чаго рабіў у жыцці, спрабую. Што тычыцца космасу, то, падаецца, з дзяцінства, не ведаю. Магчыма, гэта не такая асаблівая гісторыя, не толькі мая, у кожнага, падаецца, можа, падобныя будуць уражанні, калі яшчэ там з бацькам глядзелі на сонечнае зацьменне праз там такія, не ведаю, акуляры для сваркі, ці хто там праз дыскету нехта глядзеў. Ужо ў той момант неяк стала цікава, чаму гэта адбываецца, чаму гэта не адбываецца, не ведаю, кожны год ці часцей, а там некалькі разоў. Вось. І не ведаю, я жыў у такім невялічкім горадзе, і заўсёды, калі было чыстае неба, заўсёды было бачна добра зоркі, летам быў добра бачны млечны шлях, і заўсёды неяк гэта прываблівала, як нешта там пачытаць, паглядзець пра космас. Вось. І ўсё неяк не даходзіла, не было часу гэтым займацца, але заўсёды неяк сачыў за навінамі космасу, за запускамі ракет, і неяк усё гэта адбівалася ва мне. І ўсё гэта вось так паступова, крок па кроку, так неяк пачалося, і неяк так вось атрымалася, што я зараз раблю падкаст на гэту тэму, на тэму космасу. Вось. Але неяк заўсёды было цікава. Калісьці было менш, калі не было часу, калісьці было больш, але...
захапіўся, ну, з самага дзяцінства, можна так сказаць. Окей, прабачу. Не, все добра, у нас просто таймлаг, таму не саромейся там мяне перабіваць, гэта цалкам нармалёва. Ты сказаў пра тое, што ты бачыў у сябе млечны шлях. Гэта гэта такая рэдкая рэч ад чалавека пачуць, бо як я разумею, ты кажаш пра менавіта млечны шлях, то бок так было ясна, што ты мог пабачыць вось гэтае больш ясную полосу ў небе ноччу. Так. Ну, гэта можа было таму, што было, не ведаю, там 30 гадоў, 25 таму, калі яшчэ ў нас не было столькі светлавога забруджвання, вось не было столькі святла, ліхтароў на вуліцах уночы, вось таму добра было бачна неба, асабліва ў маёй мясцовасці, калі там, напрыклад, ад гэтага невялікага месца, дзе я жыў, можна было ад'ехаць, не ведаю, роварам некалькі кіламетраў, і неба было ўжо дакладна цямнейшае, ніж яно было каля майго дома. Але так, зараз гэта цяжка ўявіць, я не ведаю, як гэта там зараз, ці бачна, бо ўжо даўно не быў дома. Але, напрыклад, калі нават я зараз на ровары ад'язджаю некалькі кіламетраў, ўсё роўна вельмі дрэннае і забруджанае неба святлом ад гарадоў, святлом ад вёсак, ад ліхтароў, ад машын, якія едуць па дарогах. Таму не так гэта. Можа, ў дзяцінстве, ведаеш, яшчэ ўсе ўражанні былі памножаныя, вау. Зараз, можа, крыху спакайней да гэтага адношусь, ставлюсь. Які твой найбольш моцны ўспамін пра космос, можа быць, ты ўзгадаеш з дзяцінства? Вось ты казаў, што вы з бацькам глядзелі зацьменні сонечныя. Ці гэта яно? Ці можа штосьці ў цябе яшчэ было такое, што вось прям запомнілася, седзіць у галаве? Гэта падаецца самае такое, бо я нават зараз памятаю пра гэта, як мне пра гэта распавядалі, як мы збіраліся на гэта паглядзець, як у нас там было некалькі гэтых, не ведаю, масак сварных, там яны таксама былі нейкія там напалову самаробныя, і як там былі ад бутэлек скла нейкія цёмныя кавалкі, праз якія там мы глядзелі на шкельца. Так, вось нешта такое. Але зараз адразу скажу пра гэта, і падаецца ў падкасці пра гэта казаў, што гэта небяспечны спосаб глядзець на сонца, на зацьменне, бо гэта, лепш выкарыстоўваць толькі акуляры для назірання за сонцам. Яны каштуюць, там, не ведаю, некалькі даляраў. Самыя танныя ўжо будуць адны з самых бяспечных. А так гэта такім лепш не займацца, бо потым пасля гэтага зрок вельмі цяжка будзе паправіць, устанавіць, і на сонца в агуле нельга глядзець без голым вокам, гэта вельмі небяспечна. Таму вось на той момант гэта было окей, бо не было такога інтэрнэту, каб нешта замовіць, якія-то там акуляры, і гэта было, падаецца, самае такое яркае з таго, што зараз я памятаю ўражанне аб гэтым, бо вось яно толькі зараз вось у памяці сядзіць, і з гэтага, падаецца, так усё пачалося. Каб лепш яшчэ цябе зразумець, што для цябе у космосе больш за ўсё з'яўляецца больш цікавым? Это, можа, там навука, гэта маштаб, можа, тэхналогіі, якія там выкарыстоўваюцца, ці цалкам філасофія, можа быць, якосьці пачуццё такое таямніцы? Што цябе ў гэтым вабіць больш за ўсё? Падаецца, ўсё в агуле, але тое, як на дадзены момант чалавек пачынае даследаваць, адкрываць космас для чалавецтва, для сябе. Вось наколькі гэта аб'ядноўвае людзей па ўсім свеце, наколькі гэта аб'ядноўвае людзей, якія распрацоўваюць якія-то місіі ці тэлескопы. І, на мой погляд, гэта адна з рэчаў, якімі павінна займацца чалавецтва, на якое трэба траціць грошы, пабольш, канешне. Але з іншага боку, калі нехта мне кажа, там няма розніцы для нас,
зараз у дадзены момант ці ёсць там на спадарожнікі Юпітера вада ці не. Ад гэтага, ну, для нас нічога не зменіцца. Ну, яна ёсць і нема, ці не ведаю. Ну, ці даследуем як іншы аб'ект з міжзоркавай прасторы праляціць ён ці не праляціць. Для нас, як для чалавецтва, ну, нічога не зменіцца. Ну, няма розніцы, але гэта цікава ведаць і добра, што людзі гэтым цікавяцца, што яны аб'ядноўваюцца дзеля адзінай мэты, і падаецца, для мяне гэта самае такое натхняльнае і захапляльнае, але, канешне, і добра, калі можна нешта пабачыць на небе, на ўласныя вочы, бо з аднаго пункту гледжання, калі глядзіш там запускі місій ці ракет, гэта ты глядзіш трансляцыі з камер, вось, але калі выязджаеш за горад і можаш на ўласныя вочы нешта пабачыць на цёмным небе, то гэта іншае ўражанне для мяне таксама вельмі захапляльнае, але шкада, што не заўсёды атрымліваецца так паехаць, бо то надвор'е, то праца, то яшчэ нешта. Вось, і гэтыя, падаецца, две рэчы самыя для мяне такія, за якімі я сачу і якімі мне так натхняюць. Цікава, што ты сказаў, што гэта аб'ядноўвае людзей, і вось у гэтым асноўная мэта. Я не думаў з гэтага пункту гледжання, бо мне заўсёды падавалася, што нават там касмічныя аб'екты, якія да нас прылятаюць, яны ўсё роўна нам даюць лепей зразумець, напрыклад, фізычныя законы. Мы можам лепей разумець, як сусвет працуе. Потым гэта таксама выкарыстоўваць і ў нашай навукі, якая дапамагае тутака і цяпер. Там ці даследаваць, як развіваецца жыццё, і ці можа яно развівацца на іншых планетах. Таму нам важна ведаць, там ці ёсць вада. То бок я заўсёды глядзеў на гэта чамусьці з навуковага пункту гледжання і ніколі не думаў, што цалкам ж гэта пра аб'яднанне таксама. Клас. Ну, так. Дарэчы, пра аб'яднанне мне гэта нагадала. Ёсць тэорыя знешняга ворага, зараз у мяне такі пераскок адразу. Напэўна, хтосьці чытаў там задачу 3 целаў, хтосьці ведае пра цёмны лёс, пра парадокс Фермі. Каротка, магчыма здарыцца так, што калісьці там да нас прыляцяць якія-небудзь разумныя істоты, і магчыма яны захочуць з намі паваяваць ці знішчыць нас, таму што мы можам быць для іх небяспечнымі. І гэта таксама пра аб'яднанне, то бок знешні вораг. Хтосьці нам кажа, што магчыма нам цяпер гэтага не хапае, каб усе гэтыя падзеі вакол нас, якія адбываюцца, страшныя войны, у тым ліку спыніць. Што думаеш на гэты конт? Ну, мне спадабаецца гэтая гіпотэза, тэорыя Фермі, так, тым, што іншыя цывілізацыі, магчыма, хаваюцца, не падаюць увогуле ніякіх, не ведаю, сігналаў жыцця, каб іншая цывілізацыя, якая, хутчэй за ўсё, можа быць больш развітой і можа там захапіць, знішчыць. Гэта цікава. Вось, і гэта так пашырае межы, бо, падаецца, таксама, калі звяртацца да гэтай тэорыі, то толькі ў нашай галактыкі Млечны шлях, там мільярды зорак, каля якіх могуць быць планеты падобныя да Зямлі, якія там круцяцца вакол гэтай зоркі, ў межах якіх, магчыма, магло ўзнікнуць жыццё. Вось, і толькі і ў бачным сусвеце мільярды такіх галактык. То бок тут такі, воу. Ну, тэарэтычна жыццё на іншых, не ведаю, планетах магчыма, і з пункту гледжання таго, што іншыя зоркі могуць на некалькі мільёнаў гадоў быць старшыя за наше сонца, за нашу зорку, то, ну, там, магчыма, будуць цывілізацыі, якія старшы нашай цывілізацыі, якія маюць магчымасці вандраваць па космосе хутчэй. Ну, вагуле цікава, гэта цікавая тэма, але гэта ўсё ж такі як гіпотэза, так. Ну, не ведаю. Я такога дакладнага адказа не магу сказаць. Мне спадабаецца гэта тэорыя, і вагуле ўсё, што так крыху... Не, ну гэта больш пра філасофію, пра верагоднасць таго, ці ёсць жыццё за межамі
нашай сонечнай сістэмы такое падобнае на наша ці няма, ну цікава. Ну цалкам гэта не твоя асноўная тэма цікаўнасці ў космосе, так? Ну цалкам не, але пра гэта памысліць, падумаць пра гэта, Дзесьці ўвечары перад вогнішчам. Так, можна нешта такое, але ж гэта больш, ну гэта мы не даведаемся хутчэй за ўсё, ці будзе гэта даказана, ці хтосьці да нас там завітае калі-небудзь, таму ну Блин, тут такія адлегласці, што імавернасць таго, што да нас хтосьці завітае, на вельмі малая. Таму Ой, ну зараз я не ведаю, ці бачыў ты, бо гэта тыдзень можа таму было, калі ў Белым доме яны там рассакрэцілі так. І зараз не ведаю, стужка ў Твіттары мяне пераўтварылася там дзесьці на некалькі дзён там, не ведаю, все ў гэтых файлах, але дзе-небудзь выскакивае нейкі там такі фейкавы файл, дзе ўжо гэта іншапланетнікі, і там нейкія такія артыкулы, што все, яны ўжо тут, яны сярод нас, там Пентагон паказвае, і просто не ведаю. Ну, цікава, і ўвогуле гэта тэма не майго падкаста, бо ёсць больш цікавыя рэчы для мяне, пра якія я лічу трэба звярнуць увагу, чым такія, ну, пра гэта так, як казаў, уже цікава паразмаўляць, але ну шмат часу не хочацца на гэта губляць. Так, згодны. Як што пра файлы можаце пачытаць таксама, там Пентагон апублікаваў файлы пра НЛА, некаторы, ну пра НЛА, так? Напэўна, толькі зараз гэта не НЛА называецца па-іншаму. Па-іншаму, так. Ну, добра, так, будзем казаць, неапазнаныя там аэракасмічныя нейкія аб'екты, так, окей. Можете паглядзець, але там нічога пакуль што навукоўцы, якія гэта даследуюць, не знайшлі, як я бачу. Ну, так, бо гэта... Пакуль нічога не паказалі, але калі хочаце паглядзець, як там якія-то кропкі лётаюць, ці артефакты на здымках, ці, ну, кожны бачыць па-свойму гэта. Але як хочаце на кропкі паглядзець, бяжыце ровары, уначы едзьце кудысьці ў поле і глядзіце. Гэта, так, лепш на гэта час патраце, вытрыце, вось. Давай пра падкаст паразмаўляем, бо ну хочацца цябе з усіх бакоў паглядзець і даведацца пра цябе. Як ты прыйшоў да падкасту праз космас? Што стала чыннікам таго, каб пачаць яго рабіць? Як гэта было? Ну, ўсё пачыналася з таго, што ў мяне была такая праца, трэба было як дызайнеру рабіць шмат аднатыпнай такой працы, там графікі, інфаграфікі, якія такія бізнесовыя. І не трэба было шмат думаць, ну трэба было сачыць за гэтым, але в гэты час я вырашыў так слухаць падкасты і шмат падкастаў па-беларуску пачаў слухаць, але атрымалася так, што на той момант ну не было іх не ведаю, можна было паслухаць за некалькі дзён, калі мы кажам 22 год, як што быў прыкладна, так? Так, 22 годзе і свежых, ну я не тое, што кажу, што гэта дрэнна, добра, што ёсць, што паслухаць, але гэтага не так шмат, як падкастаў па-ангельску ці на іншых мовах, па-польску, па-расійску, вось. Таму я так паслухаў. Мне вельмі натхніла гэта, што людзі робяць падкасты на беларускай мове, вось, калі гэта, ну, не так папулярна, не так шмат, шчыра кажучы і пряма кажучы, слухачоў, вось, там, не мільёны, не тысячы, а людзі ўсё роўна працягваюць, робяць, і гэта вельмі натхняла мяне тады і зараз, вось, я так вырашыў, чаму б не паспрабаваць, але ў мяне няма досведу ў гэтым, не было, вось, я не журналіст, я не падкастер, ніколі такога не рабіў у жыцці, але, ну, все гэта натхняла, і я такі, ну, трэба неяк некалькі месяц, ну, можа, месяц хадзіў, трэба паспрабаваць. Ну, калі паспрабую, не атрымаецца, ну, нічога дрэннага не здарыцца з тым, што, вось. Але, ну, набыў нейкі танны мікрафон там за $10. Гэта не ён, як што. Гэта не... Вельмі файны мікрафон. Апгрейд, так, з часам. Тады неяк, чаму не... Паспрабую, запишу, але першыя выпускі ну, атрымались, бо не было досведу, былі такія
як пісалі мне ў каментарах, добра пад іх засыпаць было вечарам. Падаецца, пад усіх падкастах так пішуць заўсёды. Не, там в агуле было так, што... Ну так, вельмі я чалавек такі спакойны, вось, і ну, не тое, што я скажу, я безэмацыйны, але я так не заўсёды калі нешта распавядаю, магу там, вау, там, класна! Неяк такія эмоцыі супер выказаць, тым больш гэта былі першыя выпускі, вось, яны былі такія. Ну, зараз мне, на маё меркаванне, не ведаю, можа, слухачоў іншае крыху лепш стала. І па якасці, і па мове, і па складзе, вось, таму і неяк так пайшло, некалькі выпускаў зрабіў, і хоць не ўсе каментары былі добрыя, бо спачатку там і чэні мягкая, і націскі у словах крыху блытались, бо ну я таксама не з народзінаў па-беларускі размаўляю, а толькі там, не ведаю, з 21-го года, таму зразумела, што я раблю там памылкі, і зараз раблю, і буду рабіць. З гэтым ужо так хутка нічога не зробіш. І гэта я таксама лічу... Тыя, хто з пілёнак, напішыце ў каментарах, так размаўляюць. Так, таму я ў гэтым праблемы не бачу, але, ну так, крыху там людзі пісалі, што трэба там чэкаць добра, а не... Ну, але, ну, так, і вось так неяк пайшло, і зараз такое хобі, але спачатку я рабіў, гэта было вар'яцелыя часы, калі я рабіў один выпуск на тыдзень, у тыдзень, то бок у месяц 4 выпускі рабіў, і ну, крыху часу гэта займала, зараз ад гэтай мадэлі адышоў. Для чалавека, які пра навіны з космасу не чуў і не сочыць за імі, можа падацца, што раз на тыдзень рабіць выпуск па 20-30 хвілін, ну няўжо там столькі навін бывае ў гэтым космосе? Ну, калі пачынаў рабіць, гэта 22 год быў, восень, і якраз была падрыхтоўка да місіі Артеміс-1. Вось, ну, пра місію Артеміс-2, падаецца, большасць ўжо чула, бо гэта такая дастаткова папулярная тэма была. Пра яе тады... паговорым. Таму. Добра, вернемся, так. І тады неяк, вось, і падрыхтоўка да гэтай місіі, і сама гэта місія для мяне вельмі было цікава пра гэта распавесці. Вось. Ну і неяк было шмат падзей, там запускаў ракет я распавядаў, што паглядзець на начным небе. Вось. Ну і неяк збіралася навін, вось, на той момант. Просто, можа, некаторыя навіны не былі такія цікавыя, напрыклад, як місіі Артеміс, бо гэта не заўсёды там ніяк, не ведаю, які-небудзь зоркапад ці нешта яшчэ. Вось, таму, ну, такія, больш навуковыя, з таго, што я чытаў, з таго, што я разумеў, з таго, што было мне цікава, вось, пра гэта ўсё распавядаў. Таму неяк збіралася. Зараз больш такія выпускі раблю, можа, раз у месяц, калі часцей атрымліваецца, бо крыху часу не хапае на гэта, хацеў бы рабіць больш, вось, але, ну, навіны такія, якія ўжо большасць людзей, якія сочаць за гэтым, яны ведаюць, ім бы цікава пра гэта было паслухаць, чым там нейкія збіраць, шукаць нейкія артыкулы, перакладаць і запісваць, больш такія навуковыя, але раз на тыдзень. Ну, таму вось неяк так атрымалася. Але дакладна ёсць пра што распавесці. На кожны тыдзень, калі б я зараз гэтым займаўся настала, то, падаецца, таксама было пра што паразмаўляць. Ну, мы чакаем. Дарэчы, у Тимофею 100-м выпуску, вось гэта колькі, месяца 34 таму было, ён вельмі добра распавядаў пра планы, пра ўсё, можна дадаткова да нашага падкасту пачаць з 100-го. Я правіў персанальна. Так, дзякуй, паслухайце 100-го, ёсць пра што, пра падкаст, так, дакладна. Якая была першасная ідэя ў падкаста ў выніку? Гэта было пра тое, каб рабіць менавіта навінавыя агляды пра космас, ці там, не ведаю, практыкавацца беларускай мове і захаваць у сабе беларускасць, ці можа там стварыць нейкі ўваход у тэму космоса? Што для цябе першаснае было? А падаецца, ўсё гэта і было, бо таксама цікавіўся і цікаўлюсь беларускай мовай, і гэта адна з частак, чаму я вырашыў рабіць, ну, менавіта на беларускай мове, бо і космас цікавы, і беларуская мова мне цікава, чаму б гэта ўсё не аб'яднаць.
Вось і мне бракавала, не хапала падкастаў менавіта такіх, ведаеш, больш навінных, якія распавядаюць пра навіны космасу, напрыклад, ці тэхналогій. Вось яны ёсць, але іх не шмат. І неяк так вырашыў, чаму б не, бо мне так спадабаецца. Па-першае, больш так ведаеш, па навінам не толькі падкаст з размовамі на адну тэму ці абмяркоўваннем чагосьці і распавядаць пра меркаванні, а менавіта вось, каб паслухаць пра навіны, я б такое слухаў, калі такіх больш было падкастаў. То бок табе падабаецца менавіта рабіць, я называю гэта соло-каст, таму што ты я хацеў сказаць на самоце у адзін твар, па-беларуску не гучыць у адзін твар, самастойна гэта робіш. Па-другое, у цябе канцэнтравана ідуць навіны, то бок ты даволі мала даеш свайго меркавання пра гэтыя навіны. І гэта, я так разумею, праз тое, што ты сам хочаш слухаць таксама такія вось канцэнтраваныя фарматы, дзе не трэба 3 гадзіны слухаць аповеды пра ўсё. Я таксама слухаю падкасты, якія 3 гадзіны, у якіх людзі распавядаюць, дзеляцца там уражаннямі, меркаваннямі, але хацелася б такі мець і такі, каб можна было паслухаць пра навіны, вось. Але як-то апошнім часам думаю пра тое, каб больш зрабіць падкаст жывым, дадаваць якія-то рэчы ад сябе. Я калі час часу дадаю, але можа не заўсёды у тэму, не заўсёды там нешта атрымліваецца, але трэба нешта зрабіць, каб быў больш такі жывы. Я стараюся апошнім часам гэта рабіць. Вось. Але я хочу ў той сусвет, дзе у вас з Віктарам Малышыцам падкаст на двоіх, дзе вы па 4 гадзіны. Калі-небудзь, можа, і мы побачым такі сусвет, бо на самой справе так. Мне б таксама было вельмі цікава пазнаёміцца з ім, бо я толькі там праз інтэрнэт там некалькі разоў з ім чаціўся, а так я асабіста не знаёмы, бо для мяне гэта больш хобі, але калі чалавек гэтым так займаецца больш прафесійна, вось, то дакладна цікава з ім было б паразмаўляць ужывую. Такім падкасце. Віктар Малышыц, гэта беларускі астраном, ён выкладае астраномію, выкладаў вельмі доўга, і ён беларускі планетарый у Менску рабіў, вось, і займаецца астрафотаздымкамі таксама вельмі плотна, там падпісвайцеся. Дарэчы, падкаст праз космас. Ён існуе як падкаст на ўсіх пляцоўках, як аўдыёпадкаст, прычым з вельмі файнай відэастужкай. Табе дзякуй, напэўна, як граф-дызайнеру, гэта і глядзець таксама прыемна. Таксама у цябе ёсць тэлеграм-канал, тик-ток, інстаграм і, напэўна, яшчэ штосьці я забыўся. Твиттер. Твиттер, так. Усе спасылачкі будуць, дарэчы, у апісанні, падпісвайцеся. Я тут хацеў спытаць, што для цябе ўсе гэтыя розныя соцсеткі? Гэта ўсё для цябе адзін праект, ці там YouTube і аўдыё гэта вось адзін праз космас, Telegram гэта нешта іншае больш асабістае, і адпаведна там TikTok, Instagram і Twitter іншае? TikTokам зараз, на жаль, не займаюся, бо нешта не хапае часу на TikTok. Калі кажучы пра соцсеткі, то мне б хацелася час ад часу, я раблю гэта, дзяліцца якімі-то хуткімі такімі падзеямі, як, напрыклад, зараз падкаст не заўсім, не кожны тыдзень выходзіць, то трэба пра нешта было пісаць, пра падзеі, якія адбываюцца зараз, прям зараз, вось. І мне больш у канцэпце спадабаецца Telegram, бо там можна і спасылкамі падзяліцца, і відэа дадаць, і спасылкі на іншыя пасты. Вось. І неяк больш за ўсё там падаецца мяне зараз падпісантаў, можа, мне больш падабаецца. Вось. Але, зараз імкнуся весці усе такія соцсеткі, як Instagram ды Twitter, але, не толькі падкаст, бо ёсць навіны, якімі трэба так, я б хацеў бы падзяліцца, я б хацеў бы, можа, таксама як чытач сам бы чытаць, гэта не толькі слухаць, вось, таму яшчэ вяду такія соцсеткі. Калі адказаў на твоё пытанне, прабач. Не, файна, адказаў.
Я хацеў тут адразу спытаць, адкуль столькі часу, у сэнсе, адкуль ты бярэш не адкуль столькі часу, адкуль ты бярэш матывацыю, каб вытрачаць гэты час, бо зразумела, гэта ж у нас усё аматарскія праекты, лічы, што мала хто з беларускіх падкасцераў жыве на гэтым. Ну так, з часам вельмі складана, але зноў-такі скажу пра гэта, што я падпісаны на іншыя беларускамоўныя такія праекты, тэлеграм-каналы, дзе людзі сапраўды робяць, і частка з гэтага мяне натхняе, што людзі робяць. І хочацца таксама зарабіць самому, бо бачыш, што ты не адзін гэта робіш, што аматараў вакол вельмі шмат, якія таксама ствараюць контент, якія вядуць сацыяльныя сеткі, вось, таму гэта матывуе, але, на мой погляд, я б крыху, можа, рабіў так больш, крыху якасней допісы, бо не заўсёды хапае часу, каб дакладна апрацаваць там тэкст, там пераглядзець усё, бо калі-небудзь раблю вечарам і ўжо просто не ўсё магу за ўсім пасачыць, там дзе-нибудь памылкі, калі-нибудь людзі мне там пішуць, але чого страшно, такое здараецца, памылкі здараюцца, так, дакладна гэта аматарскі праект, гэта хоббі, таму пры гэтым аматарскі праект можа быць нават якасней, чым іншым разам праекты прафесійныя. І гэта, дарэчы, твой выпадак. Дзякуй. Прыемна. Скажы, калі ласка, на каго ты, можа быць, раўняешся на кагосьці, ці каго ты глядзіш з іншага сусвету небеларускамоўнага? Вось нашыя слухачы там зараз прыйдуць, паглядзяць і падумаюць, а за чым яшчэ можна сачыць, куды яшчэ можна пайсці, каб пра космас даведацца? З такіх больш папулярных гэта украінскі праект Альфа Центаўра. Вось, мне вельмі спадабаецца фармат. Раней кожную нядзелю яны там на выхадных рабілі відэа, таксама прыблізна як і падкаст праз космас, толькі ў мяне больш такі аўдыафармат, не заўсёды дадаю відэа, але яны рабілі і робяць з відэачасткай, вось, таму іх прыемна глядзець, іх прыемна слухаць, але там ужо іншыя крыху людзі займаюцца прафесійна, на стала гэтым. Вось у іх там і вэб-сайт ёсць, дзе таксама можна, і падаецца в Телеграме дзесьці. Таксама быў канал. Вось, колькі падкастаў слухаю насаўскіх, Хьюстон у нас падкаст, падаецца, называецца, але не заўсёды, бо на ангельскам мне не заўсёды так магу сфокусавацца толькі на падкасці, на словах, бо не на такім узроўню мяне ангельскай, каб рабіць сваю працу, слухаць падкаст і там час ад часу не выпадаць з гэтага падкасту, бо калі-небудзь вельмі складана, трэба некалькі разоў пераслухаваць, вось, бо адцягваюсь на працу. А так, беларускія таксама старонкі сачу і Ляхновіча, вось, але ён больш пра тэхналогіі, але так, але ж калі-небудзь таксама робіць і пра космас час ад часу што-небудзь дадае. Вось, таму гэта ўсё так неяк час ад часу разам. Слухай, не хочацца цягнуць да нас расейшчыну, але ўсё ж такі я, напэўна, не магу не ўзгадаць Владзіміра Сурдзіна. Як ты ставішся да яго праекту, цалкам да яго як да навукоўца? Нічога дрэннага я ўжо тут казаць не буду, але проста гэта крыху, можа, не мой фармат, не мой, не ведаю. Мне, калі мы кажам таксама пра расійскую, зараз ужо не гляджу, але раней мне не вельмі спадабаўся яго лекцыі, там я слухаў, але, яго палітычная пазіцыя, хоць мы тут пра палітыку не казалі, не тое, каб я падтрымліваю, кожны вырашае яго жыццё, яго лёс, кожны вырашае сваё жыццё сам. Сурдзін неяк выказваўся наконт расійскай палітыкі? Я думаў, што ён проста моўчкі маўчыць і ўсё.
так, але нешта там зразумела. на расійскім тэлебачанні, на беларускім тэлебачанні, ну, то бок не тое ж, і потым у лекцыі ў Варшаве. Вось, не ведаю. Зараз я не гляджу, калі нехта глядзіць, ён цікава распавядае, вось, ёсць што паслухаць. Ну, апошнім часам нешта мне менш трапляецца, бо я ўжо падпісваўся, не ведаю, падаецца, ці выходзіць яго зараз нешта, ці не выходзіць новыя якія-то там выпускі, не ведаю. Але зараз просто не слухаю. Ну, цалкам добра распавядае, мне спадабалася. Вось. Як казаць пра беларускіх? Вось ты сказаў, што Олег Новіч, Віктор Малышыц, можа, за кімсьці яшчэ можна ў Беларусі сачыць, хто пра космас крыху распавядае? Ну, я падпісаны на некалькіх фотографаў з Беларусі, якія там таксама здымаюць, але я так ужо дакладна не памятаю. Спасылачкі просто пакінеш, я можу... Пакінем спасылкі, вось, якія здымаюць, ну, такія касмічныя астрафотаграфіі, на якія, ну, цікава паглядзець, бо ў мяне няма тэлескопа, але б я вельмі хацеў, і я вось на столечкі быў блізкі да набыцця яго, але вось здарылась квіцярня, і у мяне ўжо няма ні часу, няма ні грошай. Але вельмі блізка быў. Вось, хацеў вельмі, гэта моя мара, можа, калі-небудзь гэта здзейсніцца, бо, ну, вельмі мне цікава гэта тэма. Таму я сачу за людзьмі, якія ствараюць. Вось, я там падпісаны в некалькіх чатах ёсць, дзе робяць імпрэзы ў Менску на тэмат космосу. Вось, таму і ну, магчыма, яшчэ трэба ўзгадаць памылку, так? Гэта... Памылка ЗІН, часопіс, так? ЗІН, так, часопіс, бо яны таксама вялікую працу робяць, і гэта такі таксама, падаецца, больш аматарскі праект. Зноў ж такі, з тых праектаў, якія аматарскія, лепшыя за тыя, якія не аматарскія, прафесійныя. Света, прывітанне. Ну, это так выдатна в агуле, што такое існуе, што ну вось гэта яшчэ скажу, паўтаруся, што вельмі натхняе, што людзі робяць, працягваюць рабіць, не гледзячы там на які там перашкоды, там некалькі разоў чытаў нешта, там іх там не атрымалось з друкам адзін раз, ці там друк спазніўся, але ну гэта ж цалкам нармальна для такіх для праектаў, якіх няма, не ведаю, там мільёнаў фінансавання і ну спонсараў ці грошай такіх, каб зрабіць гэта, не ведаю, кожны месяц гэты ЗІН. Вось, але ну выдатна, што ён ёсць, вось, і выдатна, што людзі яго робяць. І выдатна, што можна падтрымаць Тимофея, каб ён набыў сабе тэлескоп. Спасылка будзе таксама ў апісанні. Калі ласачка. Дзякуй вялікі. Чаму не? Слухай, але ж, як загаварылі за беларусаў, я не памятаю, ці то ў цябе гэты допіс чытаў, што былі беларусы ў гісторыі засваення космасу, і нават у нас быў вельмі вядомы беларус, і Язэп Драздовіч у нас, якога больш за ўсё ведаюць як мастака, які дыванкі маляваў, так-то ён быў чалавекам, які шмат вывучаў космас, нават цэлую кнігу напісаў «Нябёсныя бёгі» у 31 годзе. То бок былі беларусы ў космасе? Лічыш, што? Ну, так. Не толькі, падаецца, Васілевіч, так? Падаецца, так. Блин, мы ж не про палітыку. Ну, не, ну тут з палітыкай не звязана. Вось, беларуска была на МКС. Гэта, ну так. Гэтага боку, гэта крыху не палітычна. Але чаму і як гэта ўсё атрымалось, гэта ўжо больш у бок палітыкі. Так, былі, і адзін з людзей, гэта Барыс Кіт, так? Так. Які... Это дзякуючы яму ракеты лётаюць, ракетны рухавік, так? Так, ён распрацоўваў і рухавікі, і працу з палівам рухавікоў, вось, без, ну, з дапамогай яго ведаў людзі высадзіліся на месяц, вось. Таму гэта частка беларускага у тым, што гэты чалавек узначальваў, там быў у гэтым праекце задзейнічаны і дапамагаў з гэтым з палівам, але, на жаль,
ён там выпускаў кнігі і некалькі раз нават наведаваў Беларусь, але сам жыў у ЗША. Зноў тут зараз тэма палітыкі скатвацца, што ў Беларусі ён так непрызнаны, вось, хаця ён заўсёды быў за беларускае. То бок ён лічыў сябе беларусам, гэта самае Ён галоўнае. лічыў сябе, так, размаўляў па-беларуску і нават такім дастаткова сталым узросце там даваў інтэрв'ю і спадзяваўся, што нешта зменіцца ў Беларусі. Але, на жаль, і, напрыклад, там некалькі разоў, гэта не адзіны выпадак, калі мне там людзі пішуць, а вы ведалі там Барыса Кіта? Я толькі даведаўся, што ёсць такі... Асабіста? Так, чалавек мне піша в якой-то там сацыяльнай сеткі, паглядзіце, што ёсць выдатны беларус, які там дапамог з місіяй Апола, а я не ведаў. А вы ведалі? Кажу, ну я ведаў. Ну, і ў гэтым добра, што людзі даведваюцца пра гэта, але дрэнна з гэта тое, што частка людзей... Што пра гэта не кажуць. Пра гэта не кажуць. Дзяржава пра гэта не кажа. Так, хацеў гэта не казаць, але так, бо іншыя СМІ пра гэта і пішуць, тым больш, калі апошні час была місія Артэміс-2, гэта тэма падымалася, і яго ўзгадывалі амаль усе іншыя ЗМІ, вось, але, зразумела ж, не дзяржаўныя. Вось, таму гэта такім шкада з гэтай сітуацыі, але ж добра, што ў агуле гэта было, і мы можам пра гэта зараз сказаць. З Барысам Кітам, ведаеш, ёсць у мяне такое адчуванне. Вось мы калі малымі раслі ў школе, нам распавядалі пра беларускіх класікаў літаратурных, і я тады нават не усведамляў, што частка з гэтых класікаў жывая, яна жыве побач. Зараз я жыву ва Вроцлаве. Ва Вроцлаве жыве Владзімир Пракопавіч Некляеў. І вось рыхтую, ты думаеш, нічога сабе, Некляеў, ты яго дзе бачыў? Ты яго бачыў толькі ў кніжках. Тут Барыс Кіт, які, так-то ён да 18-го года пражыў, 2018-го. І памёр ён, у Вікіпедыі прынамсі напісана, што памёр ён у Нямецчыне, у Франкфурце. То бок гэта таксама літаральна там колькі, 700 кіламетраў ад Беларусі, і там жыў гэтая вось памёр, гэтая глыба, і ты мог яго сустрэць у сваім жыцці. Гэта ўсведамленне, канешне, мне крыху мозг ламае, што такія людзі жылі сапраўды з намі ў адзін час. Дакладна. Ой, это мы адкуль перайшлі на гэтую тэму, трэба павяртацца. Так, з падкасту. Пра навіны, давай павяртацца. Я хацеў у цябе спытаць, як ты наогул абіраеш навіны ў падкаст? Як яны туды трапляюць у тым сэнсе, што іх жа шмат, і ёсць там некалькі полюсоў космосу, там ЗША, напэўна, ёсць Кітай, ёсць, напэўна, Індыя, напэўна, ёсць Расія, я не ведаю, ці наогул яна трапляе зараз. То бок ёсць краіны, у якіх гэта ўсе навіны адбываюцца, і як ты абіраеш, што з гэтых навін трапляе табе ў выпуске? Ну, в агуле раней было крыху так цяжкавата, бо толькі пачынаў, і выпускі выходзілі кожны тыдзень, і неяк так трэба было падбіраць. Зараз у мяне ўжо ёсць ліст з гэтымі навінамі, якія, напрыклад, на некалькі выпускаў ужо ёсць навін наперад, пра які я б хацеў бы распавесці, зрабіць матэрыял з гэтага, бо навін шмат апошнім часам, і менавіта такіх навін, пра якія, трэба распавесці, гэта такія гучныя навіны, прынамсі у суполцы касмічнай. Вось. Таму зараз праблем з навінамі няма. Іх шмат у космосе, шмат чаго адбываецца. Не ведаю, менавіта апошнія некалькі гадоў, можа там, зразумела, ёсць перыяды, калі там няма такіх цікавых і захапляльных місій, але зараз вось неяк папёрла з гэтымі усімі эмісіямі, дынавінамі. Таму праблем з гэтым няма, бо яны неяк самі дадаюцца. Дзесьці там убачыў, дадаў. А нават калі-небудзь бывае, што не паспяваю зрабіць і проста выкрэсляю гэту навіну, бо не хапае часу у падкасці распавесці, а ўжо праз некалькі тыдняў ўжо будзе не так актуальна пра гэта распавядаць. Вось. Я тут усё думаю,
гэта не пра палітыку, але ўсё ж такі космас развіваецца дзякуючы у тым ліку дзякуючы таму, што адбываецца там у ваенных канфліктах, бо гэта ракетныя рухавікі, там выведка і ўсё такое. І як у тебе атрымліваецца, улічваючы гэта, распавядаць пра космас не з пункту гледжання палітыкі? Бо нават тая ж місія на месяц, про якую мы будзем казаць, яна ж таксама, ну, нібыта абгрунтавана часткова там палітыкай ЗША, пра спаборніцтва там з Кітаем, напрыклад. Ці можна распавядаць пра космас, не азіраючыся, не гледзячы на палітыку? Ну, часткова так. Ну, я не тое, што я там нічога не распавядаю, бо калі пачалася вайна, ну, гэта паўплывала на вот некаторыя там місіі. Вось, таму пра гэта распавядаю, але не так часта і не так з дробязямі, бо, ну, я, як казаў, мне цікавіць таксама, калі людзі аб'ядноўваюцца дзеля мэты, а зараз такая сітуацыя склалася, што наадварот неяк атрымліваецца, што, ну, як неяк, ну, усе мы ведаем чаму. Вось, неяк частка людзей толькі аб'ядноўваецца, другая пайшла якім іншым шляхам. Вось. Таму я распавядаю, але так не асноўная гэта мэта распавесці пра палітыку. Але калі ёсць якія-то там... Бо, напрыклад, ставячы ў прыклад МКС, бо там і так надалей расійскі сегмент і, напрыклад, місіі, якія пілатуемыя ідуць да МКС, калі даставляе SpaceX, у іх заўсёды ёсць касманаўт з Расіі, і ў місіях, якія даставляюць расійскі бок, ёсць нехта з NASA, які-то астранаўт. Бо яны супрацоўнічаюць, і на МКС таксама амерыканскі бок супрацоўнічае з расійскім, бо адгэтуль ёсць пагадненні, якія, ну, па-першае, гэта бяспека людзей, вось, ад якіх нельга адмовіцца. Я правильно разумею, як про МКС загаварылі, што цалкам там бы не было магчымым, скажем так, развесці вось гэтую палітычную, раз'яднаць ЗША і Расію, таму што адно без аднаго просто не будзе існаваць. Там ёсць нейкія модулі расійскія, нейкія модулі ЗША, якія павінны там разам. Ну, тэарэтычна можна іх там, але гэта ўжо, ну, такое, ніхто на такое не пойдзе, бо як іх сабралі, можна і разабраць, але, ну, гэта бессэнсоўна з пункту гледжання навукі і выдаткаваных грошай на ўсё на гэта, таму так ёсць. Добра, тады скончваючы блок пра падкаст, хацеў цябе запытаць пра планы вось цяпер, якія ў цябе ёсць планы. Зразумела, што ёсць 100-й выпуск, там можна паслухаць, але так караценька на хвілінак 40. Што ты думаеш рабіць далей з падкастам? Ну, мне ў жыцці спадабаюцца рэчы, якія такія запланаваныя, якія сталыя. Вось, таму я далей планую рабіць падкаст, хоць, ну, не заўсёды ў час атрымліваецца, ну, але я рабіў калісьці перапынак і думаю, гэты час атрафлексую, падумаю, ці рабіць падкаст далей. Ну, не ведаю, неяк усе мы людзі, і не заўсёды ёсць імпэт там садзіцца вечарам пасля працы, записываць выпускі, рыхтаваць матэрыял і гэтак далей. Але неяк на некалькі тыдняў узяў такі перапынак для аднаўлення, і мне бракавала падкасту ў гэты час. Вось, і я неяк крыху так сумна было, бо, ну, як так? Хацелось бы нешта распавесці, запісаць, працаваць. Вось. Таму я вырашыў, што маё жыццё крыху будзе сумнейшае, калі я не буду гэта рабіць. Вось. Таму я вырашыў далей рабіць, і зараз на такой хвалі пакуль буду працягваць ствараць выпускі, працягваць весці як магу соцсеткі праз космос. То бок пакуль план такі. Пакуль нічога не змяняецца, і, можа, там пакуль не бачу, чтоб штосьці змянілася. Слухай, а не было думак дэлегаваць штосьці на штучны інтэлект?
зараз не як прапанова, а просто пра тваё стаўленне, бо нібыта можна там і тэксты пра штучны інтэлект рабіць хутчэй, і нават агучку дзесьці ўжо можна рабіць пра штучны інтэлект. Што ты думаеш на гэты конт? Ну, час ад часу я там выкарыстоўваю, зразумела, штучны інтэлект, каб нейкія там... Для графікі, так, і ў тым ліку каб крыху праверыць тэкст, бо калі час часу я нешта сам пішу, нешта там перакладаю і, ну, зразумела, ну, раблю памылкі, але бывае такое, што ён наробіць больш памылак, асабліва, калі мы кажам пра беларускую мову. У іншых мовах, мне падаецца, ён працуе лепш, калі там ангельскую нешта я раблю па працы, то ён добра ўсё робіць, добра ўсё разумець. З беларускай бывае такое, што ён там, не ведаю, мой чат, хоць ён і платны, бывае, што вар'яцее і робіць яшчэ больш ну не больш, ну нейкія дадае там словы не зусім пасуючыя да гэтага, таму трэба зноў-такі ўсё пераглядаць. Вось, але, ну, я выкарыстоўваю, але не шмат. Што тычыцца агучкі, ну не ведаю, у гэтым кантэксце, як, напрыклад, графічны дызайнер ці як творца, мне падаецца, каштуе тое, што створана чалавекам для чалавека ў дадзены момант для мяне. І не ведаю, мне б хацелася, каб гэты голас быў толькі мой, а не створаны там штучна. Я ведаю, што зараз там распрацоўваюць тэхналогію, якая будзе дапамагаць там у агучцы менавіта на беларускай мове, але падаецца ад гэтага яшчэ больш каштоўным стане крафтавая праца чалавека. Стане, так, праца чалавека, ці там падкасцера, ці іншага. Вось, што гэта менавіта створана чалавекам, чалавек, які там вытраціў час, каб гэта стварыць, запісаць, апрацаваць, гэта стане каштоўным. Ну, і ёсць каштоўны для мяне. Таму не ведаю. Можа, з тэкстамі, з якімі-то допісамі гэта окей, а вось з запісам для мяне пакуль на першым месцы гэта чалавек, як я, як падкасцер там, ці стваральнік, то гэта змяняць не планую. Дарэчы, а колькі ў цябе часу займае стварэнне вось аднаго выпуску менавіта падкаста ад пачатку самага, ад навін, збору навін і вось да постпрадакшна, калі это ўжо ўсё ў соцсетках з'явілася? Ну, тут по-рознаму. Я калісьці таксама падлічваў і ў нейкім падкасці распавядаў, можа, гэта нават можа, ў 100-м ці ў якім-то было выпуску. Але, ну, проста у меня няма такога, што я за дзень гэта раблю. Я раблю гэта цягам часу, цягам некалькіх тыдняў, бо калі ёсць час, калі не, ну, не ведаю. Ну, гэта калі падлічыць так з моманту, што калі б я сеў і толькі гэта рабіў, не ведаю, ну, можа быць, не ведаю, 8-10 гадзін, падаецца так. Ну, калі... Немало. Бо яно, ведаеш, як быццам бы хутка, але потым, калі ў кожную соцсетку гэта ўсё заліе. Ну, ты ведаеш. Вось, таму неяк... Што там на той YouTube закінуць? Але пакуль все тэксты дадасі, спасылкі. Ну, я не кажу, што ты не ведаеш, я кажу слухачам, і, можа, крыху для сябе, што гэта ўсё займае час. Вось. Ведаеш, хтосьці ж слухае і думае, ну, што там, запісаў 20 хвілін, заліў за 5 хвілін, і ўсё, і што? Можна кожны дзень рабіць. Калі пачынаў, таксама думаю, што я там нешта запішу, там, адрэдактую нешта, і ўсё, весь падкаст. Але не так проста. Ну, так, таму крыху часу бярэ гэта. Ну, хобі, вось, таму я гэты час не лічу як нешта там прамарнаванае, але, ну, часткова атрымліваю асалоду ад гэтага задавальнення. Добра, як хтосьці з нашых слухачоў ці слухачак хоча падтрымаць падкаст праз космас, то спасылачка будзе ў апісанні, абавязкова праходзьце. Але лепшая падтрымка гэта, і самая бескаштоўная, гэта падпісацца на падкаст праз космас, на соцсеткі, пакідаць свае каментары і дзяліцца, шэріць, распаўсюджваць веды пра падкаст са сваімі знаёмымі, усімі, каму гэта можа быць цікава. Так, дзякуй вялікі, падпісвайцеся, падтрымлівайце, бо сапраўды нават распаўсюд вельмі ўплывае, вельмі натхняе на стварэнне новага. Таму дзякуй тым, хто гэта робіць, і запрашаем.
Так, бо вы літаральна нашыя матыватары адзіныя. Давай перайдзем да падзей. Я не ведаю, мне падаецца, на тваім месцы для мяне было б гэта, напэўна, самай складанай часткай, бо ты сочыш за ўсімі навінамі. А я хачу, каб ты падсумаваў за апошнія, ну давай возьмем там, з 22-го году, як падкаст з'явіўся, падсумаваў самыя галоўныя навіны, якія вось ты б распавёў чалавеку, які першы раз чуе там нешта адмысловае пра космос в нашым падкасце. Што адбылося за гэтыя 5 гадоў такога яскравага, пра што павінны ведаць усе? Ну, падаецца пра тое, што чалавецтва зноў пасля вялікага перапынку больш за 50 гадоў вярнулася да даследавання месяца. Ну, гэта тэма зараз такая вельмі важная, яна зараз была, можа, дзесьці яшчэ там ёсць, бо зараз зноў, калі чалавек, апошняя місія, там, Аполлон-17, людзі уляцелі ад месяца, то ніхто не думаў на той момант, што вяртанне будзе такім доўгім, што, напрыклад, калі мы параўноўваем, калі браця Райан вынайшлі, ну, зрабілі першы самалёт, гэта 1903 год, і першы чалавек ступіў на месяц у 1969, то паміж гэтымі двумя падзеямі прайшло 66 гадоў ад першага там 12 ці колькі секунднага палёту самалёта до таго, як чалавек даляцеў на адлегласць 380 тысяч кіламетраў і высадзіўся на месяц, 66 гадоў, а пасля гэтага, ну, цішыня, і прайшло толькі 50 гадоў, і толькі місія, якая, ну, без высадкі абляцела месяц. Вось, таму гэта варта на гэта звярнуць увагу, бо, падаецца, гэта адна з такіх самых. Бо там, дзе ёсць людзі, як мы, вось, не ведаю, параўнанні з штучным інтэлектам, там, дзе ёсць людзі, напрыклад, першая місія Артеміс-1, гэта была непілатуемая выпрабавальная місія без экіпажу. Там быў манекен, ну, яны тэставалі прыборы, тэставалі, як сябе павядзе капсула у космосе і пры вяртанні і так далей. Не было такога шаленства, можа, такіх навін пра гэту місію, бо там не было людзей. Ніхто не рабіў такія уражлівыя здымкі, ніхто там, не ведаю, не рабіў мітынгаў, канферэнцыі з адлегласці там амаль 400 тысяч кіламетраў, і гэта неяк прайшло так, ну, не так заўважна. Ніхто не паказваў Нутэллу, так, якая лётала. Так, Нутэлла там не лётала. Вось. Таму неяк так прайшло. Окей, а гэта місія вельмі кранула людзей і яшчэ раз паказала на тое, што, ну, ёсць рэчы, на якія трэба траціць грошы. Вось, таму на такія місіі. Ведаеш, тут хтосьці можа у цябе спытаць адразу, так, можа, не лёталі так доўга, таму што зразумелі, што няма чаго там рабіць і навошта лётаць. І нібыта, і тут таксама, ну, вось, злёталі, аблецелі вакол месяца. А што? Ну, а навошта? Каб што? Каб, ну, стрім правесці? Ну, дзякую. Ну, мы ўжо бачылі там гэтыя фотаздымкі і ўсё астатняе. Цяпер у нас ёсць відэа. Для аб'яднання, ну, нібыта войны у нас прыцягваюцца, то бок моцна на аб'яднанне гэта не спрацавала. Што тут можна сказаць? О, тут доўга таксама буду, але каротка, бо змяніўся час. Зноў-такі тут уплывае палітыка, бо зноў такая а-ля халодная вайна за месца на месяцы, хто першы высадзіцца на месяц, або, ну, ЗША, або Кітай. У меншай ступені ўжо Расія ў гэтай гонцы не прымае ўдзел. Індыя ці Індыя? Ну, Індыя, у іх там таксама, не ведаю, бо
казаць пра планы і пра тое, як гэта будзе, як на якім гэта этапе зараз. Яны плануюць, але бліжэй за ўсё гэта Кітай і Амерыка. А пра тое, што і Расія таксама плануе, але я так не вельмі сачу, але яны там нават нейкія рэндеры паказваюць апаратаў, якія будуць там да 50-х гадоў запушчаны да месяца, але гэта на паперы, а як гэта як яны гэта будуць рабіць. Вось, бо апошняя іх спроба высадзіць лендер Луна 25, он просто урэзаўся ў месяц. Гэта была таксама беспілатуемая робатызаваная місія некалькі гадоў таму, якая нават не была блізка да тых місій, якія зараз робяць прыватныя кампаніі амерыканскія, якія хоць і японскія садзяцца мякка, але там была місія, якая завалілася на бок, але ўсё роўна працавала. Але гэта ўсё ж такі прыватныя, і ў іх няма такога досведу па даследаванні месяца, па даследаванню космоса, як у Расіі, у прымальніцы былой СССР, дзе ёсць грошы, ёсць досвед, толькі рабіце. Вось, але яны не робяць. Таму на дадзены момант гэта ЗША і Кітай, вяртаюсь к тэме чаму, бо зараз калі Апалон лётаў, гэта было таксама палітычна, шмат было вытрачана на гэта грошай, каб проста заставіць свой след, пакінуць свой след на месяцы, каб утаркнуць там сцяжок. І з іншага боку паказаць усяму свету, што наша Амерыка гэта там наперадзе і гэтак далей. Вось зараз крыху іншае, бо зараз з'явілася мэта пабудаваць там базы. Вось базы на месяцы, каб даследаваць месяц, каб далей ісці да Марса. І зноў-такі з'явілася патрэба як-то вырашыць, дзе хто можа што будаваць, бо там таксама трэба шукаць матэрыялы, дабываць, і зноў-такі чалавецтва не можа вырашыць, як пагадзіцца, як дамовіцца. Вось таму такая аля зноў халодная гонка, вайна чакае нас, можа не такая, як была, але ў спаборніцтве зараз ЗША і Кітай. Навошта гэта ўсё рабіць? З пункту гледжання палітыкі таксама, каб быць першымі, каб, не ведаю, паспрабаваць натхняць людзей. Натхняць людзей, так. Вось, і паспрабаваць там з рэсурсамі вырашыць сітуацыю, бо няма пагаднення паміж краінамі, такімі як ЗША ці Кітай, аб засваенні космосу, аб засваенні месяцу, але мы бачым, што пагадненні на паперы не заўсёды працуюць. Таму зараз з пункту гледжання навукі гэта вельмі натхняе наступнае пакаленне, вельмі натхняе дзяцей, не ведаю, жанчын. З пункту гледжання таго, што, нагадаю, у місіі Апола у тыя часы у нас не было жанчын. Там і навукоўцаў амаль што не было, напэўна. Геолог паляцеў усё, і ты ваенны. Так, вось. Таму, што просты чалавек, не просты, але кожны мае магчымасць паляцець. Вось. Таму гэта павінна натхняць, і гэта, мне падаецца, вельмі натхняе людзей. Вось. Вяртаюсь к пытанню, што рабіць, то рабіць месяцовыя базы, і не ведаю, ці пабачым мы гэта, ці можа нешта зменіцца, і людзі змогуць дамовіцца і аб'яднацца, каб нешта разам зрабіць. Вось, каб атрымаць каштоўныя рэсурсы з месяца і не спрачацца, не ваяваць за іх на нашым спадарожнікі. Слухай, а на месяцы ёсць нейкія карысныя выкапні такія вось, якія можна на землю цягаць і будзе выгадна? Гэта апошнія такія навіны з таго, што ёсць рэгіёны на месяцы, дзе ёсць стала зацінёныя кратары, якія заўсёды у якіх не трапляе сонечнае святло, і там ёсць вада ў форме лёду.
вось яна в агуле вода у там на молекулярным стане ёсць на паверхні, але з-за таго што няма атмасферы, сонца заўсёды трапляе, яна там выпараецца, яе вельмі цяжка дабыць, бо трэба шмат матэрыялу перарабіць, каб там, не ведаю, некалькі атрымалася грам той вады, а ў гэтых кратарах хутчэй за ўсё велізарныя сховішчы гэтай цвёрдай вады. Вось, і вада гэта адзін з патрэбных кампанентаў, якія патрэбны чалавеку для жыцця і якую вельмі будзе цяжка, то бок любы груз цяжка даставіць так далёка, а калі ты трэба з сабой... што вада там ужо ёсць і гэта будзе выгадна, як мы будзем там базу будаваць. Я подумал, што ёсць нейкія металы ці штосьці такое, што на землю можна яшчэ перевозіць і выкарыстоўваць. Там ёсць, я так дакладна гелем, падаецца, але гэта зараз пра тое, што ён ёсць, ён як быццам бы можа там быць выкарыстаны. Можа, хто ведае, мяне паправе, бо я так эту тэму не углубляўся, бо у ядзернай навуцы для ядзерных рэактараў, бо ён больш стабільны, але як быццам ён дарагі, і як быццам бы яго не могуць зараз знайсці хутчэй для тэрмаядерных рэакцый, там магчыма як з ім працаваць, але ён там ёсць, і незразумела, можа к тому моманту, калі чалавецтва так настала будзе на месяцы, то можа ўжо знойдуць адказ ці як з гэтым працаваць, але на дадзены момант гэта вада. Вось, і гэта адкрые шлях у будучыні у такой далёкай да месяца, бо не трэба будзе на месяц да Марса, прабачаюсь, з месяца лётаць да Марса прасцей, чым з зямлі. Вось, таму калі там будзе база і з месяца прасцей дабрацца да Марса. В основном, што гравітацыя, так? На месяцы яна значна меншая, чым у нас. Няма атмасферы, не трэба, бо супраціў гэтай атмасферы трэба шмат паліва, каб адарвацца ад зямлі праз атмасферу. Вось, і калі весці якія-то яшчэ грузы, такую як ваду, то шмат і трэба і паліва, каб паляцець, каб адарвацца ад зямлі, але трэба яго з сабой яшчэ гэта паліва і весці. З месяцам крыху будзе прасцей. Так, ты сказаў, што праз атмасферу падымацца цяжка. Чаму я пра гэта не думаў? Я ўсё думаю, гравітацыя, сапраўды ж атмасфера. Гравітацыя, так, на месяцы няма атмасферы, таму, паляцець, але тут ёсць і мінус, што на месяц цяжэй сесці, бо з-за таго, што таму што на месяцы няма гравітацыі зноў, трэба нечым тармазіць. Каб тармазіць, трэба зноў-такі ўключаць рухавікі, або там загадзя не мець вялікую хуткасць. Калі мы кажам пра місіі, якія вяртаюцца на зямлю, яны часткова тармазяць з-за таго, што ў нас шчыльная атмасфера, якая замедляе тыя капсулы ці як шатлы былі у амерыканцаў. Таму вось ёсць і плюсы, ёсць і мінусы. Слухай, а чаму Артэміс-2 паставіў мэтай абляцець вакол месяца, а не зноў ж такі высадзіцца, як гэта было з Апола, з усімі Аполамі, якія высаджвалі людзей. Маўляў, гэта тэхналагічна больш складана, і мы так пакажам перавагу, ці наадварот гэта прасцей, і навошта цяпер людзей высаджваць, калі можна зрабіць штосьці больш простае. Тут крыху складаней ўсё, бо сама капсула высадзіцца на месяц не зможа. Зможа, але потым вярнуцца ўжо ў яе няма такіх рухавікоў, бо трэба пасадачныя модулі. Вось, пасадачныя модулі яшчэ пакуль не гатовыя. Яны ж былі ў 69-м годзе. Чаму іх цяпер няма? Мы ж ужо ў іншым свеце тэхналагічным. Нібыта ўжо ўсё павінна быць. Так, тэхналогіі былі, але гэтыя тэхналогіі былі зроблены хутка. Гэтыя тэхналогіі ненадзейныя і не адпавядаюць цяперашнім умовам бяспекі і НАСА, і в агуле чалавецтва, бо як там, не ведаю, з місіі Апалон-13, дзе ў іх там перасталі працаваць батарэі ці прыборы, і калі б яна завяршылася не так добра, як завяршылася, все засталіся жывыя, то ўжо, можа, іншыя місіі за ім не паляцелі. Таму зараз вельмі шмат аддаецца
перавагі на бяспеку. Вось таму не так лёгка. І тычацца тых модуляй, якія зараз яны не распрацоўваюцца NASA распрацоўвае толькі саму сістэму запуску SLS, гэта ракета і капсула. А модулі, якія менавіта будуць такі план пакуль высаджвацца на месяц, займаюцца прыватныя кампаніі. Гэта кампанія Blue Origin Безоса і всемі вядомая SpaceX, якая працуе над версіі Starship HLS, так, якая сядзець, ну і потым, то бок, які планы мяняюцца, планы запускаў, планы місій, архітэктуры змяняюцца вельмі хутка. Зараз такі план, што гэтыя два лендары, модулі дапамогуць сесці і забраць людзей з месяца. То бок, все будзе выглядаць як зараз, была місія, вось, але толькі з капсулы людзі перабяруцца ў гэтыя лендары, пасадачныя модулі, якія даставяць іх на паверхню, і потым на гэтых жа самых караблях яны вярнуцца да капсулы, і капсула верне іх на зямлю. Але гэтыя модулі не гатовы. І перад тым, як нешта рабіць, трэба і саму капсулу пратэставаць і паглядзець в агуле, як эта капсула працуе, калі ў ёй ёсць менавіта людзі, экіпаж. Бо першая місія была без экіпажа, а зараз яны ўжо тэставалі, то бок яны ідуць крок па кроку, паступова, бо, ну, як яны кажуць, гэта зроблена дзеля выпрабаванняў, дзеля бяспекі. Вось такія вельмі крокі марудныя, медленныя, павольныя, але ж все ж такі крокі, падаецца, наперад. Добра. З засваеннем месяца разабраліся, але з Марсам не разабраліся. Вось, калі ты распавядаў пра месяц, адна з нагод гэта тое, што трэба базы рабіць, каб ляцець далей гэта зразумела Марс. А навошта нам на Марс? Што мы там Ну, чалавек сам па сабе, ён даследчык, таму трэба нешта даследаваць. Ну, гэта больш, падаецца, калі мы размаўляем пра Марс, мы тут не можам не ўзгадаць Маска. Гэта яго такая ідэя, каб даслаць туды чалавека, каб зрабіць чалавецтва міжпланетарным відам. Вось, ну, па-першае, гэта цікава, ну, гэта даследаванне іншай планеты, ну, гэта ўсё тое, дзеля чаго, не ведаю, чалавецтва нешта робіць, ну, не ў плане там войн ці чагосьці. Навошта, напрыклад, не ведаю, вывучаць там лясы недасяжныя амазонкі ці там апускаць апараты у самыя глыбокія часткі зямлі. Ну, каб даследаваць, каб паглядзець. Вось, тычыцца Маска, то не ведаю, можа, крыху гэта яго мара, а між іншым, можа, ён хоча заробіць грошай на гэтым, не ведаю. Можа, гэта і для вайсковых, і для ў будучыні для зараблення грошай, як, не ведаю, турыстыка. Ну, да турыстыкі, можа, далёка яшчэ, але проста ў навуковых экспедыцыях трэба будзе, зразумела, за гэта за ўсё плаціць. Ну і ў палітычным, падаецца, плане таксама будзе выглядаць для краіны, якая дасягне гэтай мэты, таксама так прэстыжна. Ну, карацей, даследаванне, даследчая цікаўнасць. А вось тая мэта Маска, пра якую ён заяўляў і, прынамсі, дагэтуль распавядае, што там тэррафармаванне Марса і міжпланетарны від, як мы ўжо жывем на Марсе, стала не проста на базах, а на сталай планеце. Гэта больш у супольнасці вось аматараў космосу. Гэта больш пакуль што нейкія казкі, нейкая романтызм, ці ўсё ж такі гэта можа нейкай будучыні будзе ажыццявіцца, мы пабачым такія рэчы. Ну, не ведаю. На дадзены момант для мяне гэта выглядае як такая романтыка. Добра ставіць мэты, нават калі яны не заўсёды дасяжныя, але ну, яны да гэтага ідуць. І
мне падаецца, калі нічога не здарыцца, то калі-небудзь гэта спатрэбіцца. То бок, ну, зараз, калі мы кажам зноў-такі пра SpaceX, пра Маска, велізарныя вытворчасці, я не ведаю, куды яны будуць столькі, бо яны будуюць зараз Starship, які вось якраз не ведаю, ці можа выйдзе гэты эпізод твайго падкасту раней, бо запланаваны новы тэставы палёт 12. Яны будуюць і будуюць, то бок яны будуюць ужо наступныя ракеты, часткі гэтага Старшыпа, то бок... Некалькі слоў такі пра Старшып. Так. Старшып — гэта здаравенны такі цітанік касмічнага свету, так? Які можа шмат чаго падняць. З нержавеючай сталі, так, з рухавікамі на метане. Вось ідэя ў тым, каб зрабіць дастаўку грузаў таннейшым, чым ёсць, бо, напрыклад, ракеты Falcon 9 ад SpaceX шматразовыя, і яны зрабілі такі, ну, не магу сказаць рэвалюцыю, ну, дакладна, гэта рэвалюцыя. Да гэтага моманту ніхто не садзіў ступені ракетаў на зямлю, а тым больш там на баржы. Вось, і гэта дапамагло SpaceX зрабіць танней усе місіі, вывад якіх-кольвек грузаў на арбіту, ці то там спадарожнікі, ці яго старлінкі, гэта танней, чым было до Falcon 9. Зараз будзе Starship, які абяцаюць, што новае пакаленне будзе дастаўляць на нізкую каляземную арбіту 100 тонн грузу, то гэта вельмі шмат, і калі у тэорыі ён будзе вяртацца, ён будзе шматразовы, то гэта будзе вельмі танна. Вось, і яны іх зараз будуюць шмат заводаў, якія будуць будаваць гэтыя караблі, якія будуюць зараз гэтыя рухавікі, вельмі шмат, бо гэта вытворчасць. Гэта не так, як NASA пабудавала ракету для месяцовых місій Артеміс, аднаразовых, з рухавікамі з шатлаў. Вось, і гэтыя рухавікі, ну, яны адзін раз, гэта усталяваны добра на ступень, якая аднаразовая, якую ўжо нельга выкарыстоўваць, то бок трэба зноў працаваць з гэтымі рухавікамі, якія засталіся ад шатлаў, перапрацоўваць, будаваць новую ступень. Гэта ўсё грошы, трэба яе выпрабоўваць, правадзіць тэсты. Тут усё танней выглядае, і куды яны што з гэтым будуць рабіць, калі гэтых ракет будзе шмат, то трэба кудысьці нейкія новыя гарызонты. То новыя гарызонты — гэта месяц і Марс. Наколькі гэта хутка будзе, вось гэта ўжо пытанне, бо зараз выглядае... Пры нашым жыцці пабачым? Ну, тут шмат все змяняецца кожны год. Мне б хацелася гэта пабачыць. Маск кажа, там, не ведаю, до 30-х гады паляціць першы Starship з гуманоідамі да Марса, бо да Марса таксама можна там раз у некалькі год, калі адкрываецца акно, лепш за ўсё стартаваць раз у 4 гады. Таму, ну, цікава было паглядзець, але мне падаецца, чтоб чалавек тэрафармаваў ці хоць высадзіўся на Марсе. Мне б хацелася на гэта паглядзець, але зараз я ў гэта не вельмі веру. Можа, штосьці зменіцца, і там праз які-небудзь, праз 10 гадоў мы паглядзім гэты выпуск падкаста «Цёмны лёс», такі: ой, ну што яны там лухту неслі? Вось ужо чалавек на Марсе, што, якія, не ведаю. Хацелася б, і ўсё выглядае так, што гэта мэта можа быць дасягнута, але пытанне толькі калі. Ну, вось. Слухай, а як мы ўжо загаварылі пра Маска, ці можна лічыць Starlink, сістэму касмічнай камунікацыі, касмічнага інтэрнэту, ўжо тысяч спадарожнікаў, ці можна лічыць гэта таксама вялікім дасягненнем касмічным? Ці гэта ўсё ж такі больш пра інфраструктуру арбітальную нейкую, каля планетарную, не касмічная падзея? Ну, падаецца так, бо да гэтага ніхто гэтага зноў-такі не рабіў, і пра гэта, ну, не так шмат было інфармацыі. В агуле, што гэта зроблена, на мой погляд,
з аднаго боку гэта добра, бо з'явіцца танная альтэрнатыва інтэрнэту ў тых рэгіёнах, дзе яго цяжка туды давесці, гэта зрабіць якасны добры інтэрнэт. Тое, што гэта дасягненне, хутчэй за ўсё так, бо гэта таксама ўсё трэба было распрацаваць гэтыя старлінкі, трэба было распрацаваць ракету Falcon 9, каб яна стартавала там раз у 2-3 дні, як гэта адбываецца зараз. Усё гэта спрыяе таму, што мы на невялікі крок бліжэй да засваення космосу, бо каб не было гэтых ракет, каб тэарэтычна не было Маска, то, напрыклад, у ЗША была такі час, калі яны нават не маглі дастаўляць астранаўтаў на МКС. Таму ён рабіў, магчыма, не ведаю, што яго там было ў галаве, каб зарабіць грошы на гэтых старлінках, і не ведаю. Але атрымалася так, што ён і дастаўляе людзей на МКС, запускае навуковыя місіі з Falcon ці Falcon Heavy. Таму, падаецца, калі так глядзець, то гэта вялікі прагрэс, і я лічу, што так, гэта дасягненне, калі цалкам гэта глядзець на SpaceX як. Але добра, што ёсць камерцыя, добра, што часткова на гэтым ён цівагулі зарабляе. Добра. Тады давай павяртацца да асноўных падзей, да аднаго месца гэтыя старлінкі. Так. Артеміс 2 разабралі. Што яшчэ за апошнія 5 гадоў вылучыў? Я, з натхняльнага, магчыма, гэта запуск місіі Еўропа Кліпер. Гэта, мы ўжо казалі пра жыццё па-за зямлёй. Так, воднае жыццё па-за зямлёй, ад аднаго воднага света к іншаму. Місія, якая павінна, не даказаць, але можа крыху раз'ясніць наша бачанне таго, ці ёсць увагуле на Еўропе пад паверховы акіян. Пра гэту місію я ў падкасці казаў, але вось з-за таго, што магчыма, не чалавек і не такая яна яркая, як місія да месяца, то не ўсе пра яе ведаюць. Яна год таму, падаецца, там плюс-мінус была запущена, але яна доўга будзе вельмі ляцець, і гэта таксама мінус таго, што чалавецтва не распрацоўвае такія, не ведаю, ракеты, якія б дапамагалі нам хутчэй дабірацца да іншых небесных целаў у нашай, напрыклад, сонечнай сістэме, бо трэба вялікі імпульс, каб разагнаць, каб хутчэй даляцець, але гэтага імпульсу нават з самымі цяжкімі ракетамі, як Falcon Heavy, гэтага не хапае, каб, напрыклад, такую місію яе даслалі, але яна доўга ляціць і будзе там выкарыстоўваць гравітацыйныя манёўры, каб даляцець. То бок, там у 30-х гадах яна толькі дабярэцца да месца прызначэння. Хацелася б хутчэй ведаць адказ, ці ёсць там вада, ці не. Але зноў ж такі, даведаемся, і што? Што нам гэта дасць? Так. То бок, гэта можна будзе паўплываць на наступнае планаванне місій. Можа, мы не кажам місіі з экіпажам, а фінансаванне простое, што можа там і жыццё нейкае ёсць, там аднаклетачнае, штосьці такое. Так, якое пакажа, і зноў-такі трэба будзе нешта распрацоўваць, і так выглядае вельмі цікава, але гэта нічога не зменіць, але гэта дасць вялікі імпульс на развіццё тэхналогій, на развіццё навукі, якая можа ў будучыні дапаможа і жыццю на зямлі. То бок, цікавае пытанне, і к гэтаму пытанню мы ўжо вяртаемся. Вось таму з пункту гледжання даследавання гэта натхняе, інспіруе. Такі адказ. Так. А яшчэ хто ведае, можа будзем жыць каля Венеры? Чаму не? Чаму б не? На выхадныя я да Венеры злётаў бы. Так, Кліпер. Пра Кліпер сказалі. Што наконт абсерваторыі Веры Рубін? Таксама так добры
праект вось які падаецца таксама ці то ли ў мінулым годзе так запусцілі то ли ў гэтым я нешта так з датамі магу крыху блытацца бо шмат чаго зараз здараецца. У чэрвені 25-го так чэрвені 25 так по даследаванню цёмнай матэрыі так ну гэта зноў такі гэта яшчэ большее пытанне тэорыі з чаго складаецца сусвет як яго даследаваць і што гэта зменіць вось але ну гэта можа не мой топ вось падзей але таксама добра што ёсць абсерваторыі якія ствараюцца тут на зямлі якія будуць даследаваць хоць і не тое папулярнае бо напрыклад здымкі з Хабла ці здымкі з Вэба яны прыгожыя імі можна ўцягнуць паглядзець вось што тычыцца ну здымкі цёмнай матэрыі то там больш падаецца будуць матэматычныя разлікі вось з таго што я ведаю фізычныя таму гэта не тое што так захапляльна і тое што але ж Вера Рубін яна і просто неба вельмі файна фоткае там гэта шмат фотаздымкаў якія можна выкарыстоўваць не толькі для того каб цёмную матэрыю шукаць. Ну так, падаецца, там кут агляду яе, калі я не блытаю, там вельмі добры. Так, ну гэта я ўжо прыцягнуў, прабач, я цябе перабіў. Не, ўсё добра. Што ў нас яшчэ магло адбыцца? О, дарэчы, можа ты ведаеш, я як рыхтаваўся, я прачытаў пра такую падзею. Я не вельмі моцна касмічнымі навінамі цікаўлюся, толькі вось слухаю праз космас, і тое, прызнаюся шчыра, праз выпуск раней слухаў. Цяпер кожны, але ты выходзіш. О, дзякуй. Так. Можа ты ведаеш пра такую падзею, як Solar Maximum? О, ну так, ну мы ж чакаем. Так, чакалі. Так. Чакалі, дачакаліся. Для слухачоў, што гэта такое і чаму гэта выклікае інтарэс буйны? Ой, так, гэта выклікае буйны інтарэс, але можа просто так максімум сонечнай актыўнасці не заўсёды пра гэта кажуць, бо сонца мае перыяды, 11-гадовы цыкл і потым ён пераходзіць у 22-гадовы. Гэта цыкл, калі на нашым сонцы полюсы змяняюцца месцамі. В агуле сонца працуе не так, як наша цвёрдая зямля, гэта плазма, дзе экватар крыху круціцца хутчэй, чым палюсы, і з-за гэтага эфекту магнітныя хвалі полюсы пачынаюць заблытавацца, і гэта у выніку прыводзіць да таго, што каб ім зноў быць у форме, зноў выпраміцца, трэба пераварочваць паўночны з паўднёвым полюсам. Вось. І гэта вельмі не хуткі працэс і такі крыху непрадказальны. Мы зараз жывем калі лічыць гэтыя цыклы, у 25-м сонечным цыкле ён будзе падаецца, да 30-го года прагназуецца. Вось, пачаўся ў 2019-м і прагназавалі, што максімум гэтага сонечнага цыкла не будзе такі яркім. Што адбываецца ў максімуме? Гэта таксама падзея не аднаго дня, не аднаго месяца, прыблізна гэта можа ісці год, калі больш, калі менш. Вось, і максімум чым гэта для нас важна, бо калі адбываецца максімум сонечнай актыўнасці сонечнага цыкла, на сонцы з'яўляюцца выбрасы каранальнай масы, гэта выбрасы плазмы, успышкі сонечныя, выбліскі і гэтак далей. Яны час ад часу ёсць на сонцы, але менавіта ў гэты перыяд іх вельмі шмат. Вось, сонца становіцца актыўным. Ну, адсюль такая і назва. І для нас, для землян, чым гэта нас так зацікавіла? Тым, што мы пачынаем бачыць на нашым начным небе паўночнае ззянне. Вось. І апошні подвёў, але... Не, я зараз таки зразумеў, што трэба было апошнім гэты падзею ставіць, у мне яшчэ ёсць, каб падвесці да наступнага блоку, але мы будзем сённяшнія пра ззянне размаўляць.
Так, добра, дайдзем да гэтага вось і максімум ужо прайшоў. Ён быў у 24-м, там крыху 20, падаецца, 5-й год зайшло, але гэта таксама так падзеі, якія праз там 6 год, калі ўжо ўвесь цыкл пройдзе, можна будзе сказаць, што максімум быў не менавіта там, не ведаю, там са снежня па сярэдзіну наступнага года. Ну, бо гэта такое дакладна, няма такой дакладнасці па месяцам, але зараз ужо ідзе спад, вось так. То бок гэтыя вось все фотаздымкі, якія мы бачылі з палярным па паўночным ззяннем над Польшчай, там Вільні, гэта праз тое, што ў нас менавіта гэта з сонікам зараз адбываецца гэтая падзея. Так, менавіта так, это звязана, але час ад часу яшчэ магчымы такія, ну, можа, такіх моцных ужо не будзе, але ўсё ж такі гэта не прагназавана, можа, які-небудзь будзе выкід гэтай каранальнай масы, зноў здарыцца так, бо на гэта ж уплывае некалькі фактараў, бо не заўсёды гэта ідзе ў бок зямлі, не заўсёды гэта можна спрагназаваць, бо трэба ведаць дакладную хуткасць, бо можа там яна зменіцца і яно просто міне нашу планету. Вось, але здараецца, чым больш актыўнасць, тым больш верагоднасць таго, што на нашу планету дойдзе гэты выкід каранальнай масы, вось, і мы пабачым зянь. Але чым менш актыўнасць, зразумела, у нас менш шанец, што гэта здарыцца. Добра. Яшчэ дзве падзеі ў мяне літаральна засталося, якія я б хацеў са свайго спісу з табой абмеркаваць. Я памятаю, што... Я толькі не памятаю, якім гэта в годзе, бо, напэўна, ў 14-м. 13-14 год быў палёт на Марс верталёціка гэтага, які змог узлецець. Інжэніуці называўся, штось такога. Чаму гэта вялікае дасягненне, чаму гэта так у сродках масавай інфармацыі буйна абмяркоўвалася? Ну, нібыта верталёцік на Марсе, ну і ладно, ну, зляцеў, ну, клас. 72 раза зляцеў, ну, клас. Ну, так, так. Ну, в агуле гэта было не так давно, гэта 20-й год, Марс 2020 у місіі. Гэта першы палёт верталёта ці верталётападобнага аб'екта за межамі Зямлі, бо на яго не было шмат надзей, што ён столькі пратрымаецца, столькі пралятае, бо гэта такі быў, ну, на палову такі выпрабавальны макет, вось, які павінен быў там один раз узляцець, нешта зняць, усталяваць сувязь з марсаходам і, ну, усё. І гэта добра было, калі б ён узляцеў. Але, як мы ведаем ужо, ён палётаў добра па Марсе, вось, і калі мы глядзім на гэта, то атмасфера на Марсе не такая шчыльная, як на Зямлі, бо яна там разрэжаная, не такая плотная, і трэба вельмі хутка, каб круціліся гэтыя крылы на гэтым верталёцікі, вось, і разлічыць так, каб ён яшчэ лётаў, меў сувязь, ім магчыма было кіраваць. Гэта было дасягненне, на гэта ніхто не спадзяваўся, што так добра атрымаецца, што місія будзе такая, так 70, пытаецца, так, 2 палёты, што ён столькі налётае, наздымае і в агуле. Бо за гэтай місіяй павінны рушыць іншыя у планах зараз, як гэта будзе, нікому не зразумела. Лётаючыя апараты, якія будуць там пакуль плануюць лётаць па Марсе, то бок наступнае ўжо пакаленне, бо гэты эксперымент ці гэта місія даказала, што гэта цалкам магчыма лётаць на іншай планеце і цалкам магчыма выкарыстоўваць не толькі марсаходы, якія проста ездзяць, нешта збіраюць даследаваць, але і, ну, якія-то іншымі спосабамі нешта таксама даследаваць іншыя планеты. То бок, ну, гэта таксама дасягненне. Можа, ну, таксама можам дадаць гэта да дасягненняў апошніх 5 гадоў, такіх цікавых, яркіх, бо шкада, канешне, што ён застаўся, ён больш не лётае, бо у апошняй яго там місіі былі пашкоджаны крылы, вось, і там з-за таго, што было нейкі песчаны такі схіл,
ён там нероўна сеў і пашкодзіў, і, на жаль, сувязі з ім зараз няма, ён так і застаўся, бо марсаход паехаў далей, а сувязь з гэтым верталётам была толькі праз марсаход, калі ён знаходзіўся побач. Вось, таму вельмі шкоўная місія. Так, падзеі у мяне не скончыліся, у мяне яшчэ ёсць адна падзея, хацеў бы якую абмеркаваць, але у мяне пытанне, ці хочаш ты яшчэ дадаць якія-небудзь падзеі, звязаныя з прагрэсам, якія твоё меркаванне прасунулі нас наперад і вельмі яскравымі з'яўляюцца? Можа, такую агульную тэматыку, што раней космас быў толькі дзяржаўны, толькі дзяржавы нешта рабілі, самі вызначалі місіі, самі будавалі ракеты, спадарожнікі, то зараз у час і ў Кітаі, і ў ЗША такі, нельга казаць бум, але ёсць прыватныя кампаніі, якія займаюцца распрацоўкай і ўласных модуляў па даследаванню месяца, і ўласных ракет. І гэта таксама мы можам дадаць да такіх невялікіх, але дасягненняў, што зараз такі час, калі у якіх-то прадпрымальнікаў ці кампаній ёсць грошы, то яны могуць займацца распрацоўкай чагосьці касмічнага, не ведаю, лэндараў ці ракет. І гэта таксама добра, і гэта таксама прагрэс, любая канкурэнцыя, бо каб не ўсе грошы, не ўсе місіі былі ў адных дзяржаўных структурах, якія не заўсёды да канца добра, не ведаю, разумеюць, не заўсёды могуць больш даць грошай, як у выпадках з НАСА, бо заўсёды місіі патрабуюць больш і больш, а яны былі разлічаны на меншыя выдаткі, але трэба аплочваць. Калі гэта робіць прыватная кампанія, зразумела, яна ўсе рызыкі бярэць на сабе, і гэта добра, калі ёсць альтэрнатывы. Падаецца, такое дасягненне, калі можам далічыць. Я тут не магу не запытаць, а ці не страшна ад таго, што гэтыя кампаніі вельмі засяроджаны на адной персоне. Прынамсі, так падаецца, як мы кажам там пра дзве самыя яскравыя кампаніі. Гэта SpaceX, там Илон Маск, Blue Origin, там Джеф Безос. Ось, нібыта, без гэтых людзей гэтай кампаніі працягнуць існаванне, няма адчування, што там усё трымаецца на вось гэтым заўзятарстве заснавальнікаў. Крыху ёсць, і гэта можа недобра, і гэта можа быць мінусам, бо калі Маск уцягнуўся, напрыклад, у палітыку на выбарах Трампа, ён крыху менш увагі стаў удзяляць будаўніцтву Старшыпа, і гэта было бачна, што прагрэс крыху запаволіўся ў гэтым плане, бо ён прымае шмат вырашэнняў ключовых, якія ўплываюць на саму архітэктуру караблей, місій, і калі ён быў заняты выбарамі, крыху гэты працэс запаволіўся. Але, не ведаю, добра, калі гэта ёсць, дрэнна, калі б нават гэтых прадпрымальнікаў не было. І не ведаю, SpaceX гэта не толькі Илон Маск, гэта велізарная каманда прафесіяналаў, якая працуе і якая таксама мае мэту. Вось, таму можа б штосьці змянілась, калі б змянілась, не ведаю, ці кіраўніцтва, ці гэты чалавек просто... все мы людзі, і ён можа заўтра сказаць, што я больш гэтым не хачу займацца, не магу больш на гэта траціць грошы. Але тое ж самае і ў дзяржаўным сектары, бо як з прыкладам па вяртанню пробаў з Марса была запланавана місія, якая павінна была вярнуць пробы, якія збірае зараз марсаход на Марсе, але яна вельмі дарагая місія стала, і ад яе пакуль на дадзены момант так адмаўляюцца. Але ж шкада, гэта першы выпадак, калі
мы як чалавецтва атрымалі нейкія там пробы грунту з чырвонай планеты, але на гэта няма грошай, таму што дзяржава сказала скараціць там урад бюджэты, і трэба нейкія місіі скарачаць. Трэба, не ведаю, як там, калі у нас зараз зноў-такі скарачэнне, зноў-такі скарачаюць, не ведаю, не вядуць соцсеткі некаторых місій. Ну, шкада, гэта таксама залежыць ад урада, ад дзяржавы, ад кіраўніцтва, але ў прыватным сектары можа быць тое ж самае. Ну, але пакуль добра, што гэта ёсць, і пакуль добра, што не так змяняецца, як у дзяржаве. Добра, дзякуй. Засталася ў мяне апошняя падзея. Так. Вось, здагадаешся ты, што за яна ці не? Яна не звязаная з прагрэсам, амаль што. І пра яе гаварылі больш за ўсё апошняе, там, напэўна, у мінулым годзе просто вось усе ведалі пра гэтую штуку, все пра яе размаўлялі. Так, не звязана з прагрэсам і ў мінулым годзе? Так. І нават тыя, хто космосам не цікавіцца, пра яе размаўлялі. Гэта трэцяя штука такая была ў нашай сонечнай сістэме. Ага, міжзоркавы аб'ект, так? Так, 3i Atlas. Так, 3i Atlas, добра. Бо я так думаю, што штосьці я там, можа, не это самае, не памятаю, ці не в агуле абышло без мяне. Тым, хто прапусціў 3i Atlas, можаш распавесці, што гэта такое? Што цалкам такое іншаземнае міжзоркавыя гэтыя аб'екты, чаму іх было толькі 3, чаму такая ўвага ім надавалася і надаецца, як мы пабачылі з 3i Atlasам, і ўсе пра гэта размаўляюць. Чаму такая ўвага? Таму што гэта толькі трэці. Першы быў Omnium зафіксаваны намі. Так, зафіксаваны, бо насамрэч гэтых аб'ектаў магчыма больш, дакладна больш, бо просто мы іх не фіксуем, у нас няма зноў-такі магчымасцяў, вось, каб зафіксаваць усе аб'екты, бо яны часам не такія вялікія, вось, і не ў тым полю зроку, на якія накіраваны якія-то то абсерваторыі, як Атлас, вось, таму няма магчымасці. І чалавецтва зноў-такі, не заўсёды гэта цікавілася, бо што тычыцца 3i Atlas, бо гэта толькі трэці міжзоркавы аб'ект, які зафіксавалі мы як чалавецтва. Чым цікавы гэты аб'екты, бо яны вандруюць па сусвеце, і ён прыляцеў да нас ад іншай сістэмы. Вось, і цікава яго даследаванне, бо незразумела, што ён можа на сябе несці, што ён можа несці. Я не кажу пра нейкіх там чалавечкаў зелёных. Так, не маю гэта на ўвазе, а в агуле навукова якія матэрыялы, бо, магчыма, матэрыялы з іншых, можа быць, зорных сістэм паўплывалі таксама на жыццё, можа быць, на зямлі, ці можа яны таксама ўплывалі на іншыя планеты нашай сонечнай сістэмы. Вось. На жаль, гэты аб'ект, ён быў там, падаецца, не вельмі вялікі, штосьці там, я так уже не памятаю, 90, падаецца, кіламетраў, вось, і яго даследаваць. Чаму з'явілася столькі фейкавых інфармацый, фейкавых відэа, бо яго складана на такіх вялікіх адлегласцях даследаваць ці фатаграфаваць. Вось, і з боку гледжання таго, што таксама там нейкі прафесар падаецца, з Гарварда, які любіць тэорыі, і добра залятаюць такія навіны, што прафесар з Гарварда пацвердзіў, што гэта не там глыба камення, а гэта там магчыма іншапланетны карабель ляціць да нас, бо ён ляціць по такой траекторыі, што там аблятае амаль усе планеты, там і знікае. Ну і ты чытаеш пра гэты такі, чалавек з Гарварда, там не могуць хлусіць людзі ў Гарвардзе разумныя. Таму гэта все так неяк разляцелась, але на самой справе і там відэо я таксама мне дасылалі, дзе гэта НАСА схавала ад нас відэо, там гэта карабель ляціць з аганькамі, не ведаю. Слухай, ён жа сапраўды аблетаў планеты.
ці Ну, гэта так. таксама фейк? Ну, а гэта Ну, нармалёва ну, для... Ну, яго была траекторыя, не тое, што ён там, зараз мы так, я сказаў, аблятаў, і зараз падумаю, ён там... Так. Не, ён Круціўся, завіс, павісеў крыху, так, далей паляцеў. Як у тых відэа з UFO. Так, ён проста ляцеў па траекторыі, амаль прамой, вось, і недалёка адносна ад іншых планет. Але такая траекторыя, гэта 5% верагоднасці, што міжзоркавы аб'ект можа ляцець па такой траекторыі. То бок гэта не тое, што Даволі вялікая імавернасць, так. Вялікая, так. Таму выкрэсляць гэта, тым больш з улікам таго, што гэта трэці інтэрстэлар, і які знайшоў абсерваторыя Атлас, якая накіравана на гэту вобласць, каб фіксаваць такія падобныя аб'екты, ці каметы, ці міжзоркавыя аб'екты у гэтай менавіта вобласці. І таму, калі б у нас было больш такіх магчымасцяў, іх бы было больш, і гэта б ужо не выглядала так, што ён там гэты адзін, ён ляціць па гэтай траекторыі. Таму гэта верагодна, і ў гэтым няма, ну, гэта, канешне, невялікая, там не 90% верагоднасць, але, ну, чаму не? То бок, ну, у плане навуковым, падаецца, няма вялікай такой здзіўлення такога вялікага, што ён так ляціць. Слухай, тым больш... Працягвай. Ну, тым больш не ведаю. Калі мы глядзім на карцінкі, дзе наша сонечная сістэма, ну, не так намалявана, дзе планеты выглядаюць значна большымі, чым на самой справе, і гэты аб'ект, ён ляціць, ну, побач, то, ну, магчыма ў гэта, калі так не разбірацца, не глядзець, не сачыць, то магчыма ў гэта паверыць. Але ж на самой справе, ну, адлегласці велізарныя. І гэта не толькі такая вельмі прыблізная ілюстрацыя з тых, што там паказвае яго шлях, бо па-іншаму, ну, калі ўсе маштабы улічыць, то там будзе не бачна на месцы планетаў кропак. Таму, ну, і людзі гэта вераць. Ну, добра, што такая падзея выклікае такую цікавасць, але добра было, каб людзі больш цікавілись не такімі фейкавымі навінамі, а больш навуковымі. Ну, прынамсі, хтосьці праз такую навіну можа прыйсці ў астатнія больш навуковыя. Так. Слухай, а я правільна памятаю, што за мінулыя 5 гадоў мы да каметы прыкамеціліся? Ці гэта, я неправільна памятаю, было штось такое? Не прыкамеціліся, але вывучалі? Можаш распавесці крыху? Так, таксама добрая падзея. Гэта была місія, падаецца, калі не было Osiris Rex до астэроіда, калі... Да астэроіда, не да каметы. Так, да астэроіда. Калі NASA высадзілась на астэроід, узяла пробы, і гэтыя пробы на капсуле даставілі на зямлю, і... Гэта, падаецца, гады 2 таму было, ці 3. Так, добра, што ты ўзгадаў, бо я так ужо... Калі так ты мне спытаю, думаю, што там было? Гэта таксама першы выпадак, калі в агуле атрымалася так, што і сесці, забраць і даставіць, і гэта місія нават далей там яе перанакіравалі. Падаецца, ўжо не да пасадкі, а проста, каб яна там не гублялась да нейкага іншага астэроіда, каб проста палятала побач. Вось. І таксама добра, што такія місіі выклікаюць цікавостку, і што даставілі матэрыялы, і у тых матэрыялах, падаецца, там на малекулярным узроўні была кавалкі вады, падаецца, была не сера, але гэта не было ўжо такой, ведаеш, сенсацыяй. Сама сенсацыя, добра, што гэта ўсё атрымалась, і добра, як можна было пабачыць гэтыя, там, падаецца, здымкі былі, са здымкаў было зроблена відэа, як яны прызямлялись на гэты, як касмічны гэты апарат сядаў на гэты астэроід. То бок таксама добра, што
ёсць для людзей доказы і ёсць тое, на што паглядзець, і гэта яшчэ і прывезлі на зямлю і таксама паказалі. Бо таксама было выпрабаванне тым, што гэта ніколі ніхто не рабіў і незразумела, які склад гэтага аб'екту, яго, падаецца, назва была Бэну, ці Бэну, вось, і ці в агуле атрымаецца нешта з яго узяць і прывезці назад, прывезці проста на зямлю, даставіць у тым выглядзе, каб з ім нічога не здарылася, каб ён быў стэрыльны, бо калі на яго будзе ўздзеянне ці там космасу, ці не ведаю, пры ўваходзе нешта здарылася бы з капсулай, то ён бы ўжо не быў такі каштоўны, як адразу, калі яго ўзялі з астэроіда. Вось так. Так, з падзеямі амаль што скончылі. Я толькі хацеў цябе запытаць, якую падзею ты чакаеш больш за ўсё у бліжэйшыя некалькі гадоў? Ты ўжо казаў, што будзе запуск старшыпу чарговы тэставання, хутчэй за ўсё ён адбудзецца ўжо пасля таго, як мы запісаліся. Ну, дакладна пасля адбудзецца. Але можа быць штосьці больш буйное ўжо запланаванае ёсць, чаго ты вельмі чакаеш, пра што б ты хацеў там бліжэйшыя гады распавесці? Ну, пра гэта ўжо таксама ў падкасці распавядаў, і гэта вельмі чакаю, але, на жаль, крыху мае планы змяніліся, і у поўнай ступені атрымаць ацэлоду ад гэтай падзеі у мяне не атрымаецца. Гэта поўнае сонечнае зацьменне, якое чакае нас сёлета, 12 жніўня. Яно будзе бачна у Еўропе, будзе бачна ў Гішпаніі, Ірландіі, падаецца крышачку нават Португаліі, але добра будзе бачна ў Гішпаніі. Для нас гэта будзе, як жыхароў Беларусі ці Польшы ці іншых краін, як частковае сонечнае зацьменне, бо калі мы пра гэта размаўляем, распавяду, што пры гэтай падзеі наш натуральны спадарожнік месяц закрывае сонца. Калі мы кажам пра поўнае сонечнае зацьменне, то, зразумела, месяц поўнасцю закрывае сонца. Вось, калі мы кажам пра частковае, зразумела, толькі частка сонца будзе бачная. У Беларусі, Польшчы гэта будзе у Польшчы таксама бліжэй да гэтага Польшча знаходзіцца, таму будзе выглядаць як частковае сонечнае зацьменне каля 80-85, можа, залежнасці ад рэгіёна ці месца сонца месяц закрые. Бок будзе дастаткова цікава на гэта паглядзець. У Беларусі крыху менш, там можа 70-75, але гэта дакладна вельмі цікавая падзея. Вось, нават калі не поўнае сонечнае зацьменне, мне б хацелось паглядзець на поўнае, але, на жаль, гэта будзе без мяне. Вось, штось цікавага, бо гэта вельмі рэдкая з'ява, тым больш з'ява, якую можна паглядзець у Еўропе, падаецца, за апошнія у Еўропе, можа, 20 ці 30 гадоў. Гэта першы раз, калі поўнасцю будзе закрываць, ну так, сонца месяц. Некалькі гадоў таму было гэта ў Амерыцы добра бачна. Там было класна зроблена, нас зрабіла трансляцыі з некалькіх штатаў, бо гэта яно ішло такой праз некалькі штатаў. Вось, і ў кожным, зразумела, штаце быў розны час, бо яно ішло ад Мексікі да Канады і праз ЗША. Вось, і там, не ведаю, 3 хвіліны, ну, працягласць была каля 2-3 хвілін, калі поўнасцю месяц закрываў сонца, і гэтая была розніца там некалькі, не ведаю, ад штата да штата была там розніца 5 хвілін. То бок, напрыклад, у штатах, якія бліжэй да Мексікі, гэта раней, яны потым пераносяць трансляцыю, тая ж самая падзея, але ў іншым штаце, дзе людзі сабраліся і глядзяць праз акуляры, хтосьці там праз тэлескоп з спецыяльнай лінзай, так. Ніколі не глядзіце праз тэлескоп на сонейка, гэта проста ўсё, ваш зрок проста выключыцца назаўсёды. Так. Таму гэта было вельмі захапляльна. Вось, і
клёва, таму, але на жаль у нашым выпадку сонца ўжо будзе сядаць, бо гэта будзе так бліжэй к вечару, і яно будзе амаль каля гарызонту, таму ну, трэба выбіраць такія месцы, каб гарызонт быў адкрыт, але до 12 жніўня яшчэ ёсць час, каб знайсці лепшае месца, або можа ёсць час у кагосьці набыць квіткі да Ірландіі, Іспаніі ці іншых рэгіёнаў, дзе гэта будзе больш і добра бачна, бо там крыху сонца будзе вышэй, вось, і добра будзе бачна. Вось, я таксама планаваў, і мне б вельмі хацелось на гэта паглядзець на ўласныя вочы, але, на жаль, не ў гэтым годзе. Там праз некалькі гадоў яшчэ, падаецца, будзе такі шанец, але, падаецца, бліжэй к Афрыцы, можа, там Егіпет, нешта такое. Ну, раім табе да Афрыкі таксама далеко. Ну, паглядзім. Трэба пераглядзець, дзе оно там будзе, бо зараз класная магчымасць. Вельмі раю тым, у каго ёсць магчымасць, не ведаю, візы, пашпарты ці нешта яшчэ, карты пабыту, і ёсць грошы, і у вас летам вакацыі ці маеце час, то ёсць добрая навіна злётаць да Ірландіі ці Іспаніі і адпачыць і паглядзець на гэта. Спадзяюся, будзе добрае надвор'е, бо зразумела, калі будуць хмары, мы, на жаль, гэтага не пабачым. Слухай, вельмі такі дурнаватае пытанне, але я думаю, што у кагосьці яно таксама з'явіцца. Гэта не так, але хтосьці можа падумаць, што поўнае сонечнае зацьменне адпаведна павінна быць бачная неўзброеным вокам, ну таму што свяцімасць сонца будзе меншая і на двары стане крыху цямней. Гэта ж не так. Ці так? Ну, гэта так, але трэба быць, яшчэ раз пра гэта прагаворым, трэба вельмі пра гэта клапаціцца, калі сонца закрыта месяцам, на яго можна глядзець неўзброеным голым глазам, неўзброеным вокам, але гэта сама гэты момант, ён ідзе там 2 хвіліны, ну таксама можа залежаць ад рэгіёну, але зараз чакаецца каля 2 хвілін. Але і гэтыя 2 хвіліны натуральна будзе больш цёмна, заўважна больш цёмна. Так, становіцца цёмна, так. Цёмна. Цёмна, так. Але вакол месяца ад сонца такое невялікае арэол або кольца, завецца Solar Ring, вось, з'яўляецца таксама цікава, і, напрыклад, гэта ўплывае на жывёл, якія там ці ў лесе, на дзікіх жывёл, якія не разумеюць, з чым гэта звязана, бо было светла, стала цёмна, на птушак. Вось, але так, вяртаючыся к пытанню, можна глядзець, але трэба быць вельмі асцярожным, бо калі сонца пачне вяртацца, месяц пачне сыходзіць з гэтай кропкі, то ўжо трэба адразу мець магчымасць адразу там акуляры ці не ведаю пра што вы будзеце глядзець праз тэлескоп, каб гэтую лінзу паставіць цёмную. Вось, таму на гэта можна, але трэба вельмі быць уважлівым у гэты момант. А што наконт зорападаў? Ці чакаюцца якія-небудзь буйныя зорапады, ці сочыш ты за імі? Апошнім часам ужо нешта не сачу, бо зараз такі ціхі час, калі буйныя такія метэорныя потокі, зорапады скончылись, і яны, падаецца, зараз у траўні пачнуцца, але з мінусаў і ў жніўню будуць таксама, каб не забыцца, падаецца, лірыды ў жніўню, магу памыляцца, можа, таксама... Так што ў каментарах напішыце, так? Так, пішыце, пачытаем. Вось, мінус, ёсць таксама плюсы і мінусы летам і зімой назіраць. Зімой заўсёды больш верагоднасць пабачыць, бо неба цёмнае большы час. Летам у нас, трэба дачакацца цёмнага часу, выехаць за горад. Вось, в асноўным гэта жнівень, калі максімум, я таксама, падаецца лірыды, бо я так магу зараз доўга ўжо запісваць, магу памыляцца, калі максімум метэорнага потока дасягне, то гэта звычайна жнівень і падаецца ў снежні.
Вось жнівень добра тым, што заўсёды у большасці жніўняў цёпла, то бок можна взять там, не ведаю, з сабой гарбату, взять плед, паехаць за горад ці на вёску і зрабіць такі пікнік пад падаючымі зоркамі. Вось таксама вельмі раю, бо гэта не толькі паназіраць за знічкамі, вось, на самой справе гэта ж не знічкі і не зоркі, метэоры, якія згараюць у атмасферы зямлі, але добра таксама паназіраць на начное неба. Можна ўсталяваць там аплікацыю, якая дакладна пакажа назвы зорак, планет, сузор'яў і гэтак далей, бо добра правесці час, пабавіцца пад ясным начным небам. Вось такіх, як каб я чакаў, то падаецца не, але заўсёды, калі вось час ёсць, то нават некалькі год таму мы назіралі, было неяк цёмна, назіралі прям з нашага балкона з жонкай, бо паляніліся ехаць за горад. Плюсы Быдгашча, можна. Цёмна. Вось, але не везде, не заўсёды так. Вось, таму некалькі, гэта верагоднасць невялікая, бо чым цямней неба, чым менш светлавога забруджвання, тым больш шанец пабачыць знічку. Калі вы назіраеце, калі там нам абяцаюць метэорныя потокі 100 метэораў у гадзіну, то гэта пры вельмі цёмным небе, вельмі далёка ад гарадоў. То бок, у горадзе, не ведаю, в агуле, калі толькі няма асвятлення, напрыклад, мне ў балконе тут не заўсёды свецяць такія ліхтары на вуліцах, таму ёсць шанец пабачыць там за 40-50 хвілін 2-3 падаючых метэора. І то гэта трэба мець такі добры від на неба, добрую такую панараму, каб як мага больш не толькі месца, адкуль гэтыя метэоры ляцяць, радыянт, але крыху больш месца, каб пабачыць. Таму усім раю сачыць і знайсці, не ведаю, хоць раз у год, ці можа часцей, шанец, каб выбрацца, не толькі паглядзець за метэорамі, але можа паглядзець цёмнае начное неба. Окей. Мы ўжо сёння закранули крышачку ззяння паўночнае. Чаму для цябе гэта вельмі блізкая тэма? Таму што гэта незвычайная з'ява, якую не вельмі часта можна ўбачыць, асабліва ў нашых рэгіёнах, хоць і, як мы ўжо казалі, у перыяд сонечнай актыўнасці здарылася так, што ў Беларусі, у Польшы, у Еўропе нават там дасылалі здымкі, нехта на паўночнай Грузіі бачыў ззянне. Это было ў траўні 24-го. Вось. Чаму? Гэта незвычайна. Гэта незвычайна прыгожа бачыць на небе, на ўласныя вочы вось гэтую з'яву, і гэта нечым падобна, не ведаю, неяк так не на азартныя гульні, можа на рыбалку ці нешта такое, бо не заўсёды ведаеш, ці атрымаецца ўбачыць ці не, бо, напрыклад, не ведаю, якія-то падзеі, як там зацьменне сонечнае, то калі толькі надвор'е добрае, ты убачыш 100%. То тут няма гарантыі, што ты пабачыш гэта. Напрыклад, калі прагнозы гэтага сонечнага ветру і в агуле надвор'е добрыя, то не заўсёды ёсць верагоднасць убачыць гэта на небе. Вось. Але залежыць таксама ад стаўлення, бо я распавёў гэту гісторыю так караценька знаёмай, якая таксама ездзіла паглядзець, але гэта не было там толькі гэта мэтай убачыць ззянне. Яна кажа, нейкія там агеньчыкі па небе пабегалі, окей, паглядзець адзін раз можна. Я кажу, як?
гэта ж незвычайна. Ну, яны рознага колеру, заўсёды пачынаецца хвалямі. Ну, заўсёды цікава, дзе ты бачыла, дзе неба там перафарбавалася ў іншыя колеры. І яна кажа, ну, мяне гэта не ўражвае. Таму гэта таксама залежыць ад стаўлення. Для мяне гэта вау, нешта незвычайнае, і заўсёды люблю на гэта паглядзець, стараюся, асабліва калі гэта быў час актыўнасці на сонцы. Вось таму для мяне гэта супер, нешта незвычайна, не ведаю, як гэта нават перадаць словамі зараз, бо тое, што заўсёды марыў пабачыць, хоць гэта было і дасяжна пабачыць і ў Польшы, ў Беларусі, вось, але ж, ну, в іншай краіне, якая месца, якое знаходзіцца за палярным колам, гэта пабачыць, не ведаю, цудоўна, казкава, неяк так магу перадаць мае эмоцыі. То бок ты пабачыў палярнае зянне за палярным колам, і гэта было ў Нарвегіі. Тады распавядзі, калі ласка. Што трэба з сабой браць, як себе налажваць на тое, каб пабачыць палярнае зянне? На самой справе гэта была такая даўняя мара маёй жонкі. Я так пра гэта, ну, марыў, але мне не было упэўненасці ў тым, што калісьці, ну, не менавіта з тэрыторыі, дзе мы жывём, а там, напрыклад, за палярным колам, гэта выглядала неяк нездзейсняльна, і я ў гэта не верыў. Але прыйшоў час, і неяк таксама пачалі гэта абмяркоўваць, і жонка кажа, давай. Я кажу, ну давай, чаму б і не? Вось, і вырашылі пашукаць месца ў Еўропе, бяспечнае, куды б лёгка было даляцець, даехаць, і каб гэта месца было, зразумела, само па сабе прыгожае. Вось, і неяк, калі пагугліць, пашукаць інфармацыю, то месца ў Нарвегіі, якое завецца або Тромсе, або па-нарвежскі Трумсе, там уваходзіць у топы, топ-5, топ-10 месцаў на планеце, дзе лепш за ўсё можна пабачыць паўночнае зянне, то вялікі плюс гэтага месца тое, што там ёсць добры аэрапорт, на які лётаюць, падаецца, Візэйр гэта быў, ён лётае нават з Гданьска. Гэта нават так, выспа, гэта там выспа такая, але яна там вакол гэтай выспы фьорды, то бок так усё вельмі па-нарвежскі, і добра, што гэта такі больш турыстычны рэгіён, усё зроблена, шмат гатэляў, шмат месцаў для дзе можна паесці, дзе адпачнуць, што паглядзець. Вось. Ну і зразумела, камунікацыя добрая, што сядаеш на самалёт у Гданьску, і праз там 2-3 гадзіны, 2,5 гадзіны ты ўжо за палярным кругам, вось, за палярным колам, 400, падаецца, там 400 ці крыху менш кіламетраў ад гэтага кола, то бок углуб яшчэ далей. Вось, і кажучы пра гэтае месца, то таксама вельмі цікавае, бо гэта месца завуць брамай у Арктыку, бо раней з гэтага месца пачыналіся экспедыцыі. Вось, у гэтым месцы ёсць адзіны самы паўночны ў свеце піўны завод, самы паўночны планетарыум, самая паўночная футбольная каманда, ну і ўжо цяпер там ёсць самы паўночны Макдональдс. Раней гэта было, падаецца, ў Мурманскі. І зараз там няма у Нарвегіі. Там няма. Вось, таму з якога разу атрымалася, ну, у нас быў толькі адзіны шанец, бо сама вандроўка, і калі ўжо кажам пра квіткі, яны такія, ну,
не тое што танныя і не тое што дарагія адносна, бо ў адзін бок атрымалася там узяць нейкія еду там за 30 еўра, а вось вяртанне ўжо было без зніжак там нешта. Ну, я так было даражэй, ўжо так не памятаю, але ўвогуле гэта вандроўка, я лічу, гэта добры кошт. Ну, Норвегія адна з самых даражэйшых краін Еўропы. Так, дакладна. Таму некалькі разоў мы не планавалі лётаць, але мы бралі і трымалі ў галаве тое, што гэта ўсё ж такі перыяд сонечнай актыўнасці, гэта лепшы час, бо зараз ужо ідзе на спад і нам трэба будзе пачакаць наступнага перыяда, або просто мы будзем мець меншы шанец, калі паедзем у іншы час паглядзець на гэта. І з другога боку вельмі цікава, толькі можа таксама гэта мяне ўражвае, але тое, што ноччу мы былі там у снежні, паўночныя зянні можна ўбачыць толькі ноччу, толькі на ясным небе, адразу такое скажу. Вось таму там была такая асаблівасць гэтага месяца, што сонца не узыходзіла з-за гарызонта. То бок сонца... Палярная ноч, так, дакладна. І не ведаю, з-за таго, што наша планета мае атмасферу, зразумела, нейкія прамяні гэтага сонца, месца, дзе яно павінна было б узняцца, і там было светла. Не было такого, што было цёмна і днём, і ноччу, але гэта было вельмі кароткі перыяд часу, то бок 10 ад 8 да, можа, до 12 дня крыху светла, бо такая раніца, такая вось, як у Беларусі раніца, калі яшчэ толькі сонца, думаеш, узыдзе, але на самой справе оно не ўзыходзе, і ў гадзіну ці ў 2 ўжо цёмна. І першы дзень мозг просто не мог зразумець, што 2 гадзіны і так цёмна. То бок цёмна як ноччу. То бок гадзіна яшчэ такі час перад вечаровы. Вось. Таму для мяне гэта таксама было ўразліва. Не ведаю, сонца не з'яўляецца на небе. Таксама было цікава на гэта паглядзець і адчуць вось там сябе у гэтым месцы. Таксама рызыкавалі, бо зіма, там адносна цёпла. Калі мы кажам пра палярнае кола, то заўсёды нешта думаецца пра тое, што там так халодна, градусу мінус 20, мінус 30 на самой справе з-за таго, што там ёсць цёплыя хвалі. Відавочна не Гольфстрыму. Гольфстрыму. Серьезно? Ладно, так, забыўся пра Персеіды і забыўся пра Гольфстрым. Калі быў перарыў, я вспомніў, што Персеіды, так. Вось, таму з-за Гольфстрыму там адносна добры клімат, то бок там мінус 5, мінус 7. Зімой у снежні, таму не так халодна, як мусіла б быць без Гольфстрыму. Дастаткова добры клімат. І у нас была мэта пабачыць, у нас было абмежаваны час, бо мы браніравалі гатэль загадзя, бо там кошты, як ты ўжо казаў, Норвегія, кошты вельмі дарагія, і калі, напрыклад, браніраваць за тыдзень ці за дзень, не ведаю, гэта будзе в агуле нейкія вар'яцкія грошы, і не будзе столькі выбару месцаў, дзе можна спыніцца, і нельга, тут ёсць некалькі частак, каб добра пабачыць паўночнае зянне, трэба і каб была хоць якая-то сонечная актыўнасць, каб было бясхмарнае неба. Вось, і трэба як мага далей выбрацца за горад. І гэта ўсё за горад яшчэ мы можам выбрацца, а вось спрагназаваць сонечнае надвор'е, спрагназаваць надвор'е у гэтым месцы, каб было бясхмарна, амаль немагчыма, то бок няма сэнсу браніраваць гатэль за некалькі дзён, таму мы там браніравалі, не ведаю, за некалькі месяцаў. Таму у нас было толькі 3 ночы, 4 дні, каб пабачыць, і калі мы толькі прыляцелі... Атрымліваецца, пабачыць 7 ночэй, так? 7 ночэй? Не, я маю на увазе 3 ночы, і з іх... 3 ночы? Але
Але дня няма, там і 7 ночей будуць. Ну, так, это добра. Так, часу шмат, так выглядае, але мы прыляцелі і быў, не ведаю, я такога з Беларусі не памятаю снегапада. Гэта нейкі варыяцкі снегу было, ну, не ведаю, просто шмат, просто не перадаць словамі. І першы дзень снег быў без перапынку, і, зразумела, неба ўсё было ў хмарах. Першая ноч не атрымалась нічога пабачыць. Другая ноч, днём, калі яшчэ там крыху было сонца, ўжо не так хмар было, к вечару зноў хмары, снег. І зноў такі не атрымліваецца. Вось, таму мы спрабавалі там і за горад ад'ехаць, і там ёсць такая вельмі высокая гара, падаецца 400 метраў над узроўнем мора, і з яе таксама вельмі папулярна назіраць за паўночным зяннем, і туды ёсць канатная дарога, але таксама былі хмары, крыху снега таксама не атрымалася. Ну, і мы ўжо такія, трэба, ну, па-першае, шкада, што столькі чакалі, столькі планавалі, але на трэцюю ноч вырашылі далёка ад'ехаць. І надвор'е было такое, ну, хмарнае, але часткова. Там, не ведаю, нешта накшталт, типа, неба 50% хмар, 50% яснага. І ўсё ж такі ад'ехалі далёка, ехалі. Вось, і ў нас атрымалось пабачыць, і, не ведаю, адзін з такіх, шчаслівых момантаў у жыцці, бо, па-першае, доўга чакалі, і ўжо было такое крыху, хіба, ведаеш, расчараванне, што столькі зроблена, столькі прыехалі, ехалі, планавалі і не пабачыць, і такія, але, ну, тады не было такой вялікай геамагнітнай буры, было нешта такое. Але там заўсёды, амаль кожную ноч можна пабачыць паўночнае зянне з-за таго, што гэта блізка к полюсу, таму там яно, ну, больш бачнае, чым, напрыклад, у нас, у нашых рэгіёнах. Таму там нават калі невялікі індэкс гэтай актыўнасці, то ўсё роўна з'яўляюцца хоць якія-ніякія, але агеньчыкі на небе, і клёва было, клёвае месца ж, правда, там было адзінае такое месца з выдатным відам, і там так людзей крыху было, турыстаў таксама, і, ну, так, мы з людзьмі крыху размаўлялі, і з розных куткоў, падаецца, нават з Мексікі былі людзі, і з Еўропы, шмат з усяго свету, і людзі прыязджаюць паглядзець на гэта, і канешне, вельмі ўражвае. Вось, што тычыцца, як казала моя знаёмая, ну, што там такога? Калі мы глядзім на здымкі з камер, з тэлефонаў ці з фотоапаратаў, то, зразумела, гэта выглядае крыху лепш, чым нажыва, бо ўжывую, бо наш зрок, нашы вочы, ну, яны, па-першае, не перадаюць усе колеры ноччу не так добра. Па-другое, яны, ну, не могуць накапліваць святло, як гэта робяць смартфоны ці камеры. Таму, калі вы глядзіце ў інтэрнэце здымкі і потым бачыце паўночнае зянне, то яно крыху адрозніваецца. Вось, але не ведаю. Для мяне гэта было нешта неверагоднае. Пабачыць гэта ў такім прыгожым месцы, заснежаным, як яно ўзнікае, і амаль праз усё неба паміж фьордамі, і потым, калі мы вяртались, ужо таксама было каля нашага дому, бо мы выбіралі такое месца. Это не быў гатэль, гэта як быццам бы нейкі прыватны дом, дзе паверх здаваўся праз букінг. Вось, і ён быў не ў цэнтры, ён быў такім месцы, там ёсць парк, да якога можна парку, каб пацямней было, каб хадзіць глядзець. Мы планавалі, што будзем хадзіць глядзець некалькі ночай запар. Вось, і калі мы вяртались, і ўжо было неба яснае, і нават у тым месцы, дзе мы жылі, было добра бачна, то бок праз усё неба былі бачныя гэтыя зялёныя стужкі. І нават мы яшчэ там адышлі да гэтага парку, потым
адышлі там нарвежскае море, ну там такія, не ведаю, фёрдускія затокі. Вось, і просто з-за таго, што ўжо было вельмі халодна, мы замёрзлі, бо, ведаю, 2 ці 3 гадзіны ночы гэта было. Ну, мне не вельмі хацелася ісці дадому, але было вельмі халодна, жонка ўжо хацела пайсці. Я, падаецца, сядзеў і чакаў, бо яны такімі хвалямі по-рознаму могуць быць па 10 хвілін, оно можа взяць, можа 12, 10 больш, 10 там яно пачынаецца, потым сканчваецца хутка, бо, ну, вельмі было уражліва, і зараз, калі гэта ў галаве і распавядаю пра гэта, перажываю зноў, ну, вельмі класнае месца, бо гэта атмасфера, па-першае, такіх нарвежскіх гарадоў, нарвежскіх дамоў, фьордаў. Гэта таксама дадае вось да гэтага ўсяго. Ну, шкада, канешне, што толькі атрымалася ў одну ноч пабачыць зянне, і трэба было далёка ад'язджаць, потым вяртацца, марнаваць час на гэта. Вось, але, ну, для гэтага не трэба мець, не ведаю, тэлескопаў ці як прафесійнай оптыкі. Гэта таксама можна рабіць здымкі, ну, зразумела, можна бачыць гэта вачыма, можна рабіць здымкі з звычайнай камерай смартфона ці простым фотоапаратам, вось толькі на штатыве, або трэба на нешта яго пакласці, каб ён крыху больш вытрымка была, каб накапіць святло, назапасіць. Але гэта, не ведаю, я таксама, калі была сонечная актыўнасць, ездзіў за горад у Быдгашчы, дзе жыву, назіраць, бо былі такія актыўныя моманты. Гэта, на жаль, у траўні 24-го у мяне быў дождж, потым быў жнівень, і таксама было добра бачна, і восенню. То бок 2 моманты, калі я выязджаў, і бачна было, ну, не так, як у Нарвегіі, канешне, але за горадам было бачна голым вокам зянне. І, ну, праз камеру в агуле было нешта касмічнае. Вось, але, ну, пасля гэтага, як з'ездзіш, але, ну, заўсёды трэба сядзець, чакаць. Это не тое, што прыехаў і глядзіш на гэта. Я прыязджаю, гадзіну чакаю, яно там 10-15 хвілін зяе, потым перапынак. І трэба зноў глядзець параметры, ці чакаць нешта ў бліжэйшыя 15-20 хвілін, или зноў чакаць паўгадзіны і чакаць, ці будзе бачна, ці не. Вось, таму трэба мець гэта на ўвазе, вось, мець час, мець магчымасць выехаць за межы горада. Вось, але тут таксама ёсць непрыемная частка таго, што няма дакладнага прагнозу, ці будзе яно, ці не. Напрыклад, калі на сонцы быў магутны выкід каранальнай масы, ўжо дакладна, ён звычайна ідзе да зямлі 1,5-3 дні. Вось, калі фіксуецца... Чаму так доўга, прабач, святло ж 8 хвілін ляціць? Гэта нібыта таксама, ці гэта не святло, гэта... Ну, святло гэта ад... Ну, плазма, заражаныя іоны, але так, яно так не хутка, гэта калі святло, так, то гэта больш пра сонечныя успышкі, выбліскі, якія электрамагнітныя, то яны там хутка далетаюць. Але ад іх не заўсёды ёсць паўночныя зянні палярныя. А калі гэта плазма, то яна так больш павольная, і 1,5-3 дні плюс-мінус. То бок у цябе гарызонт планавання 3 дні, літаральна. Гэта такі папярэдні гарызонт, вось, але сам прагноз за 15-20 хвілін. То бок, калі яна ўжо даходзіць да атмасферы зямлі, тады ўжо яны фіксуюць спадарожнікі, і ёсць нейкі прагноз. На гэта паказвае BZ-індекс, гэта індекс, якую палярнасць мае гэта хваля гэтай плазмы, іонаў і гэтак далей. То бок, калі яна мае магнітную палярнасць там плюс, то не будзе, то яно просто разойдецца па палюсах зямлі і не выклікае зянне. Калі мінус, тады ўжо трэба чакаць зянне. І вось гэты параметр, ён за 15-20 хвілін.
і то не маў А пэўненасці. дзе за ім назіраць можна? А Та аплікацыі можна нейкія нават ёсць? так, аплікацыі або пагугліць, там ёсць сайты, якія сочуць за гэтым, але лепш за ўсё гэта падаецца Aurora Forecast, ці проста Aurora. Мне некалькі на тэлефоне, нават можна там дадаць сваё месцазнаходжанне і зрабіць апавяшчэнне, і будзе прыходзіць за 15-20 хвілін, што цябе чакае там магчымасць паўночнага ззяння там узрастае, там можаш выйсці на вуліцу паглядзець. Але зразумела, гэта прыходзі ноччу. Вось. Ну, калі, напрыклад, я калі сачу, то я ведаю, што быў выкід каранальнай масы, што ў бліжэйшыя 2 дні трэба за гэтым сачыць. Вось. То я калі-небудзь пакідаю ўключаным, але зразумела, калі гэта яно можа прыйсці там у 3 гадзіны ночы, калі я ўжо сплю, то я ўжо, ну, я разумею, што бліжэйшыя некалькі гадзін до 12, калі не прыйдзе нічога, гэты індекс не падскочыць, то ўжо я не прачнуся і не паеду там паляваць на гэта ззянне сярод ночы, каб потым у 6 раніцы прачынацца ісці на працу. Вот так уже не атрымаецца. Вось. Таму калі-небудзь, калі я ведаю, то я ўключаю і проста адсочваю. Вось. Але бывае такое, што добрыя паказнікі і ззяння няма. Ну, здараецца такое, што ні да нас не даходзіць, або яно не такое, як абяцалі. То бок все так, няма такога прагнозу, што праз 20 хвілін я выйду, ці нехта іншы чалавек, і ўбачыць ззянне і паедзе шчаслівы дадому. Вось. Але табе 20 хвілін хапае, каб падарвацца і даехаць кудысьці? Ну, я знайшоў месца, якраз куды хутка можна даехаць, асабліва ноччу, калі няма руху, няма машын, вось, то на ровары я так за 20-30 хвілін вельмі хутка да гэтага месца даязджаю. Але тут праблема ў тым, што ёсць нават мапы светлавога забруджвання, якія паказваюць там здымкі з космосу, як выглядаюць краіны, ці там як выглядае наша зямля па асвятленню. І калі паглядзець Беларусь, параўнаць з Польшай, то ў Польшчы, не ведаю, няма такога месца, трэба, не ведаю, 70 кіламетраў ад'язджаць, каб было дакладна цёмнае неба. Калі, напрыклад, паглядзець гэту ж самую мапу для Беларусі, то, не ведаю, ад Магілёва можна 10 ад'ехаць, і там будзе ўжо даволі так цёмна. То бок тут неяк, не ведаю, геаграфічна тут шмат вёсак, шмат нейкіх іншых трас, машын, нейкіх будынкаў, якія, ну, перашкоджваюць назіранне. Таму мне, ну, я падрыхтоўваюсь загадзя, то, напрыклад, я ведаю, што ўжо планую, што будзе нешта. За некалькі дзён мы ўжо ведаем, што быў выкід этой кранальнай масы моцны, то бліжэйшыя некалькі дзён, калі гэта будзе ноччу, то я там заражаю фотоапарат і трымаю ў галаве, што, магчыма, можна будзе пабачыць паўночнае ззянне. Але зараз ужо у нас актыўнасць падае, таму такой верагоднасці, як год-два таму, ўжо зараз менш і менш, і ўспышак і выкідаў гэтай каранальнай масы на сонцы зусім мала. Вось, таму зараз шанец невялікі. І гэтая актыўнасць нават будзе падаць по таму цыклу, пра які мы на пачатку размаўлялі, так? І потым Так. Окей. Давай павернемся яшчэ ў Нарвегію. Я так правильно я разумею, што там ззянне, ну, вельмі часта адбываецца. І увесь год. То бок у любы момант ты можаш прыехаць на тыдзень, і хутчэй за ўсё ты пабачыш, як будзеш цэлымі суткамі глядзець на неба. Ну, калі мы казалі пра 7 дзён, 7 ночай, якія там быў, то летам сітуацыя зараз наадварот. Сонца не хаваецца за гарызонтам, то бок... каб цёмна было. Так, то бок летам і зараз у траўні пабачыць гэта не атрымаецца з-за таго, што сонца будзе перашкаджаць назіраннем. Таму лепш за ўсё ехаць тады, калі ёсць ноч. Ну, вось гэты шанец павялічвае шанец на тое, калі сонца не з'яўляецца з-за гарызонта, то больш часу цёмнае неба ёсць, і больш часу, больш верагоднасць пабачыць. То бок, ну, можна паехаць, напрыклад, у пачатку
вясны або ў канцы восені, там сярэдзіне, але шанец гэты будзе меншы з-за таго, што дзень ідзе, сонечны дзень ідзе дольш, чым так зімой. Вось таму. Але так, калі на тыдзень і надвор'е добрае, то ёсць верагоднасць пабачыць добра паўночнае ззянне, бо я таксама там падпісаны на некалькіх блогераў в інстаграме з гэтага месца, і яны час ад часу, для іх гэта звычайная з'ява. Калі я там размаўляў з гаспадаркай дома, дзе мы там здымалі, там сказаў, ззянне, ззянне, окей, снег выйдзе, гэта тое ж самае, што не бачылі ззянне. То бок для нас гэта, а для іх гэта звычайная з'ява такая. Вось, там. Але як часта яна там з'яўляецца? То бок хвалі ідзе там 10-15 хвілін, а з якой часцінёй з перыядам звычайна? Гэта можа быць раз на дзень, ці гэта раз на гадзіну, ці гэта там кожныя 15 хвілін просто гэтыя хвалі ідуць? Гэта таксама такое залежыць і ад сонца, бо ёсць перыяды, з таго, што калі мы кажам пра зараз, калі сонечная актыўнасць не такая вялікая, то я, шчыра кажучы, не ведаю, як там гэта выглядае, але, проста можа іх менш з-за таго, што актыўнасць не такая вялікая, бо, можа, напрыклад, калі мы кажам ехаць зараз, то, не ведаю, трэба, можа, браць тыдзень, браніраваць, каб дакладна мець магчымасць нешта ўбачыць. Я кажу, зараз не кажу у траўні ці летам, а кажу у гэтым сёлета, у гэтым годзе, калі будзе ноч. Бо, можа, не так будзе добра. Але, напрыклад, ёсць таксама, мы казалі пра індексы, ёсць агульны індекс КП, індекс, які паказвае стан магнітасферы. Чым гэты індекс вышэй, тым ёсць вышэй верагоднасць пабачыць паўночнае ззянне, тым магнітасфера ўзбуджаны. І, напрыклад, стан яна мае 9 балаў, і калі паўночнае ззянне апошні раз там былі у траўні ці 24-го года бачныя ў Польшу, Беларусі, то гэты індекс быў 8. 8 каля, амаль што максімум. Яны бачныя. Калі я быў жонкай, то гэты індекс быў, падаецца, 0,5. 0,5. То бок вялікай геамагнітнай буры не было, але ззянні за горадам і ў горадзе былі бачныя. За горадам вельмі добра, ў горадзе бачна, але не так, як на цёмным небе. Таму, нават невялікія гэтыя хвалі, мне падаецца, заўсёды можна будзе ўбачыць. Але ёсць сервісы, як онлайн-камеры, якія можна зайсці некалькі там дзён паназіраць за гэтым, як яно там у гэтых месцах выглядае. Вось, падаецца, ёсць верагоднасць, можа, не такая добрая, бо за сонечнай актыўнасці пабачыць і такія ціхія перыяды, бо яны ж успышкі на сонцы і сонечныя дзюры, якія ўзнікаюць падчас максімуму, і в агуле на сонцы яны час ад часу з'яўляюцца, і праз іх выходзіць гэта і коранальная маса, і выбліскі на сонцы. Таму час ад часу так. Але мы тут ужо хутчэй за ўсё малая верагоднасць у Еўропе пабачым, я кажу пра Польшу ці Беларусь. А калі плануеце даехаць да якіх-то паўночных месцаў, такіх як Нарвегія, Тромса ці Фінляндія, магчыма, то добрая нагода, каб пабачыць, але трэба мець на ўвазе, што ўжо не такая вялікая верагоднасць, як там год таму ці 2. Але ж гэта ўсё яшчэ магчыма. Крацей, едьце зараз я гляжу, куды едьце? У Расоны, у Новополацак, у Полацак, у Верхнедзвінск. Так. Там все. Добра. Слухай, ты яшчэ казаў, што ты фатаграфаваў, і у цябе ў Тэлеграме ёсць допіс з фотаздымкамі. Вось як казаць хуценька, на што трэба звярнуць увагу з тэхнічнага пункту гледжання, калі ты хочаш фатаграфаваць ззянне у той жа Нарвегіі, напрыклад. Да чаго трэба рыхтаваць твой фотоапарат і што трэба ведаць? На што звярнуць увагу? Перш за ўсё, гэта трэба падрыхтаваць штатыў.
Ну, не ведаю, падаецца самае простое, танны варыянт, надзейны. Ну, не ведаю, таму што класці камеру там на снег ці кудысьці там на камяні, такое сабе вырашэнне. У мяне невялікі штатыў быў, таму што чым большы, трэба, каб ён быў мацнейшы, бо вецер яго проста можа... Ну, штатыў нельга трымаць рукамі, бо не заўсёды трэба, каб ён быў стабільна стаяў. Вось, каб крыху накапліваць святло. Другое, гэта батарэі, акумулятары. Вельмі важна, бо на холадзе акумулятары вельмі хутка трацяць зарад. Вось, таму, не веду, трэба мець некалькі, або, не веду, пауэрбанк, які, магчыма, можа заражаць ці ваш фотоапарат, ці вашы батарэі асобна. Вось. І з такіх, падаецца, ўсё можа быць нешта, калі вы клапоціцеся, або калі ваша, як, напрыклад, моя, камеры не вельмі дарагія, і бо калі-небудзь што-небудзь пачынае падаць, або невялікі снег, бо, напрыклад, якая-небудзь хмарка прыйдзе, і пачынаецца невялікі снег, і ўсё гэта ідзе на камеру, камера крыху цёпленькая, бо кранаеце рукамі, то, ну, можна штосьці пашкодзіць, таму можна якой-небудзь там мінімальны, нейкі, не ведаю, нешта ці набыць, ці зрабіць самому. Вось. І, падаецца, гэта ўсё трэба проста паглядзець некалькі відэо на Ютубе, як калі вы не карыстаецесь там мануальнымі настройкамі, наладамі на сваёй камеры, то паглядзець, як выставіць вытрымку там некалькі секунд, каб святло накапілася на матрыцы вашай камеры. Вось. І, ну, гэта даволі такі проста. Калі раней не здымалі, то можете зайсці, паглядзець. Шмат, падаецца, відэа ёсць. Там няма нічога складанага. Просто Не паставіць rocket вытрымку. Так, не rocket science, крыху можа ISO дадаць, і это ўсё. Вось. А калі б ты цяпер рыхтаваўся, ну, і хутчэй за ўсё ў нейкай будучыні, спадзяюся, хуткай вы будете рыхтавацца, зноў паглядзець на зяння, што б вы рабілі інакш, можа, якія зрабілі высновы з першага свайго падарожжа? Ну, мне падаецца, калі б ехаць у тое самае месца, то можа крыху дольшы час там быць, і можа в агуле там не так шмат за горадам месцаў, дзе можна прыпыніцца, дамоў, якія здаюцца, але калі б быў час загадзя запланаваць, можа за паўгады, то забраніраваць нейкі ці домік, ці міні-гатэль далёка ад горада, ад самого Тромса, бо, ну, там даволі так турыстычна, даволі вялікі рух, ну, гэта і цікава паглядзець, але мне б хацелася пажыць гэтыя некалькі дзён за палярным колам, дзе-небудзь аддалена ад вялікага месца у цішыні, каб выйшаў і добра было бачна паўночнае зянне. Можа, я б забраніраваў бы дзе-небудзь нейкім такім больш аўтэнтычным, аддаленым месцы. Вось. Ну і дакладна б, можа, падкапіў бы больш грошай, каб працягнуць гэта, бо вельмі не хацелася з'язджаць. Я яшчэ там меў надзею, што я пабачу зянне праз вакно самалёта, але зноў-такі там было вельмі хмарна і нічога не пабачу. Але я так чакаў, ну, не пабачу. Вось, таму крыху больш часу. Магчыма, мы ездзілі там паглядзець на фьорды. Мінус таго, што заўсёды цёмна, асабліва нічога не паездзіш, не паглядзіш, толькі некалькі гадзін днём. Вось, магчыма, гэта арэнда машыны, але арэнды там такія ж дарагія, як і ўсё ў Нарвегіі. Ну, яшчэ умовы на дворе такія, што не кожны будзе вадзіць. Так, быў такі снегапад. Я таксама, мы абмяркоўвалі гэта вельмі, калі так даўно ў такіх умовах на дворе я не ездзіў, то, ну, я б не адчуваў сябе добра, кіруючы арэнднай машынай, і вось. Але ж, ну, падаецца, больш часу
і крыху далей ад горада. Вось, гэта мои парады для сябе ў будучыні і для Файна. кагосьці, можа, хто думае аб гэтым. Файна. Дарэчы, Норвегія, я тут сядзеў, думаў, можа гэта ў беларусаў такое ёсць, што ты прыязджаеш у Норвегію, у Скандынавію, адчуваеш гэтае позу ад тваіх карэнняў скандынаўскіх. Ну. Гэта ж беларуская тэма. Ну так, нешта такое Публічна. ёсць. Добра, з Янем скончылі. У мяне застаецца некалькі пытанішкаў фінальных, але да гэтага хуценькі бліц. Ніколі не рабіў, але вось штосьці сёння захацелася. Давай. Кароткія пытанні, адказ адным-двума словамі. Вось так. Давай пачнем. Значыцца, адна касмічная місія, за якой бы ты паляцеў назіраць асабіста? Ну, добра. Ну, няхай будзе Артеміс 4 з высадкай на месяц. Окей. Окей. Так. Адна касмічная місія, з якой бы ты паляцеў? Ты ці паляцеў бы наогул? Ну, можа, на Марс. Калі мы такія разглядаем ужо, Нормально. Добра. А першым ці ўжо калі нармальна будзе налажаны? Ну, можа, калі ўжо будуць туды, як, не ведаю, як цягнікі хадзіць, гэтыя Нормально. караблі. Добра, адна касмічная падзея мінулага, якую ты бы хацеў пабачыць жыўцом? Мінулага, якую я не бачыў, ці бачу? Якую ці вагулі? конечно. Ну, зноў такі вярнуся. Добра. Высадку Аполлон 11. О, клас. Адна навіна пра космос, якую ты марыш аднойчы агучыць у падкасці? Добра. Чалавек высадзіўся на Марсе. Добра. Файна. Адна тэхналогія ў астраноміі, якая цябе цяпер найбольш захапляе? Тэхналогія. У астраноміі, гэта будаўніцтва вялікага, экстрэмальна вялікага тэлескопу. О, нічога сабе. Клас. Моя павага. Адна касмічная тэма, пра якую людзі занадта упэўнена судзяць без ведаў? Без ведаў тое, што амерыканцы не былі на месяцы. Добра. І апошняя, адна рэч, за якую ты ўдзячны падкасту праз космос? За беларускасць. Файна. І гэта вельмі файна. Таму што гэта падводка да наступнага нашага блоку. Давай тады пачнем з таго, што падкаст табе дае з пункту гледжання беларускасці і чаму ты ему ўдзячны? Ну, падаецца, я размаўляю на беларускай мове з жонкай, з маці і з некалькімі сябрамі. Вось, а так у жыцці, калі, зразумела, жыву ў Польшчы, размаўляю на польскай мове. Калі у мяне ёсць некалькі яшчэ сталых кліентаў па графічнаму дызайну, то з імі размаўляю на ангельскай. Таму дае магчымасць больш паразмаўляць па-беларуску, і калі, зразумела, нават тут я імкнуся сачыць за сваёй мовай, калі я размаўляю з жонкай ці там з кімсьці іншым нажывую, то я ўжо так не сачу, размаўляю, можа, калі-небудзь магу там на трасянку перайсці, бо на рэлаксе не заўсёды. Это не тое, што я там прымусова сабе кантралюю размаўляць толькі па-беларускі. Бывае такое, здараецца, што праскокваюць словы з іншай мовы. Вось. Таму падкаст дае мне магчымасць крыху, так, не ведаю, не кажу папрактыкавацца, але, магчыма, дае магчымасць паразмаўляць па-беларуску, паглядзець, паслухаць сябе самога, бо я апрацоўваю гэта і, можа, так калі-небудзь таксама заўважаю, дзе я там націск не так стаўлю. Ну і крыху, мне падаецца, у мяне стала лепшая дыкцыя, бо параўноўваючы выпускі, калі я пачынаў рабіць, было не вельмі, зараз крыху лепш. І в агуле моя праца як дызайнера была такая, што я не шмат размаўляю, я больш працую моўчкі,
за камп'ютарам, час ад часу толькі маю які-нибудь там мітынгі, вось в асноўным гэта тэкставыя паведамленні, таму я не размаўляў. І таму, магчыма, пасля школы я ўжо не так, не такая дыкцыя ў мяне была і ў агуле. Таму гэта крыху дае, можа, паляпшэнне. Ну і момант той, што зрабіць нешта па-беларускі, і ў агуле гэта, я гэта да канца гэтым цешуся, але магчыма, да канца не разумею, не ўсведамляю тое, што нехта гэта слухае. І гэта файна, што падкаст гэта такая рэч больш, не ведаю, не хачу сказаць інтымная, але больш такая, калі ты ў кагосьці ў вушах нешта распавядаеш пра космас, гэта так, выдатна, бо не ведаю, вельмі ўражліва. Далікатна, так. Вось, таму гэта для мяне так, зноў скажу, натхняе і цягне рабіць больш. Вось, таму дае сілы, гэта хобі паказвае на тое, што не все так дрэнна з чалавецтвам, бо час ад часу, калі пачытаеш навіны, паглядзіш на гэты свет негатыўны, то прыходзя такое невялікае расчараванне і неразуменне, але ж калі можна паглядзець на іншы бок, на іншых людзей, якія нешта робяць, нешта ствараюць, в агуле паглядзець на неба, на свет, на сусвет, то гэта дае сілы, эмоцыі. Распавядзі так тэзісна, караценька, як ты наогул прывёў сябе да беларускасці і да беларускага, не толькі пра мову, пра ўсё. Даволі проста, гэта з'явілася ў міграцыі, бо першая краіна, першы горад на шляху міграцыі гэта Львов быў ва ўкраіне, мы ўжо былі там некалькі разоў, і што не дзіўна, а ва Львове ўсе размаўляюць па-ўкраінску, і украінская мова вельмі падобная на беларускую, і з'явілася такое, можа, пошук беларуса ў сябе і пошук беларускасці, што у нас ёсць мова, на якой мы можам размаўляць, і гэта наша мова, і гэта не тое, што з'явілась колькі год таму, гэта, мова, на якой пісались творы, пісались песні, на якой размаўлялі нашы продкі, і з'явілася неяк такое пачуцце, што зараз самы час пачаць размаўляць па-беларуску. Таму вось неяк так і пайшло, але зразумела, не атрымаецца так, і калі я першыя там некалькі тыдняў размаўляў, мне было цяжка. Зараз гэта выглядае проста, не скажу проста, добра. Цяжка было кантраляваць, можа, неяк, бо заўсёды не хапала слоў. Але з лікам таго, што калі глядзіш там беларускую агучку, слухаеш беларускія падкасты, нешта чытаеш па-беларуску, гэта вельмі дапамагае. Ты нейкія адмысловыя, можа, крокі рабіў, там, я не ведаю, давай я патлумачу сэнс пытання. Я для сябе адкрыў пэўную катэгорыю людзей, якія у тым ліку глядзяць і слухаюць нашыя падкасты, якія маладзейшыя за нас, і у якіх, на жаль, не было ніякага досведу кантактавання з беларускай мовай у жыцці такога, як мог быць у нас. Напрыклад, там у вёсцы дзесьці, у горадзе пачуць нават тую ж трасянку, у школе павучыцца, у беларускамоўнай школе павучыцца, ці павучыцца ў школе, дзе расійская і беларуская выкладаюцца на адным узроўні. Вось, на жаль, сёння гэта далёка не для ўсіх даступнае. І таму я пытаюся, ці рабіў ты які-нибудь адмысловыя крокі, каб палепшыць і разуменне мовы, і, можа быць, разуменне культуры. Ці табе хапіла вось менавіта там проста зноў паглыбіцца ў падкасты, у беларускамоўнае асяроддзе, яно ўжо само прыйшло? Падаецца, пра мяне, калі кажучы, то я рабіў, гэта і хадзіў да Паліны, шчыра кажучы, не памятаю, пакрысе ў школу на заняткі беларускай мовы. Вось, і таксама так, беларускі контент,
але акрамя гэтай школы падаецца на некалькі можа хадзіў онлайн сустрэч, бо гэта так, калі я пачынаў, былі часы такія пасля ковідныя і былі вельмі папулярны такія румы, дзе там абмяркоўваем кнігі ці нешта яшчэ на беларускай мове. На некалькі хадзіў такіх, бо дакладна гэта дапамагае, што бачыць, што людзі такія як ты таксама робяць тыя ж самыя памылкі, якія пачынаюць толькі размаўляць, і што гэта нармальна рабіць памылкі, што гэта нармальны шлях да беларускай мовы. Вось таму так, школа, якія-то размовы з жонкай і ўжыванне беларускай мовы ў жыцці вельмі дапамагаюць. А жонка тебе так падтрымала, вы разам пераходзілі? Так, разам. Ну, мне падалося яе неяк лепш. Мне спачатку вельмі складана было. Бо яна, па-першае, яна з вёскі, дзе беларускамоўная была школа на той час, дзе ўсе прадметы, ну, зразумела, акрамя рускай мовы, выкладаліся па-беларуску. Таму, можа, крыху ёй так... Жонцы рэспект. Ну, так. Слухай, у нас сёння размова была ў тым ліку і пра падарожжа, і мне вось цікава такое пытанне. Адказ пачуць ад цябе. Калі вось ты, чалавек з Беларусі, стаіш недзе за палярным колам, глядзіш на гэта неймавернае палярнае ночное зянне, у цябе ёсць ці застаецца ў цябе яшчэ адчуванне таго, што вось ты менавіта ты беларус, ты тутака. Не ты чалавек свету, не ты чалавек Еўропы, не ты там мігрант, а менавіта ты беларус, і ты дасягнуў таго, што ты стаіш вось тут і бачыш сваю мару. Так, пра гэта, шчыра кажучы, і прыблізна так і думаў, што для мяне гэта была такая мара, якая ніколі не здзейсніцца, але яна здзейснілась, і трэба памятаць пра тое, хто ты, і добра ведаць, дзе ты, што ты ў Нарвегіі, і глядзіш на гэта, але думаў таксама пра тое, што як буду распавядаць пра гэта ў падкасці, як буду дзяліцца здымкамі. І, ну, для мяне таксама гэта важна, бо, ну, можна было проста з'ездзіць, нікому пра гэта не распавесці, ні ў падкасці, ні там не падзяліцца, да і ўсё. Але таксама веру і раю не губляць не тое, што там беларускасць, а не ведаю, неяк не ведаю, як сказаць, перадаць словамі гэта пачуцце, бо дзе б мы не былі, ці гэта не толькі беларускасць, беларуская мова, гэта не толькі пра месца, дзе ты жывеш, не толькі пра адну краіну, а гэта в агуле пра людзей, пра нас, пра цябе, пра мяне. Таму так, трэба пра гэта не забываць. Вось так. Гэта вельмі важна. І апошняе у мяне ўжо традыцыйнае пытанне. Звычайна яго фармулюю як ці цёмны лёс у беларусаў, але сёння хочацца крышачку па-іншаму сфармуляваць, і наогул трэба пераходзіць на светлы бок. Так. Канал «Цёмны лёс». Але мы сёння з табой размаўляем пра святло на цёмным небе. Гэта зорачкі, гэта палярнае зянне. Так вось у мяне сёння пытанне такое. А які лёс у беларусаў, па тваім меркаванні, ідзе ў ім святло ў гэтым лёсе? І ці ёсць яно наогул? І ці будзе? Ну, казалі мы пра тэму, што сонца не з'яўлялось. Ёсць перыяды, калі на Нарвегіі ці ў іншых краінах сонца проста не зімой не бачнае на небе, але ж прыйдзе час і сонца узыдзе, сонца будзе свяціць цэлы дзень і цэлую ноч, таму ці цёмны, магчыма, зараз гэта выглядае як цёмны лёс, але ж будзе момант, наш лёс беларусаў будзе светлы. Я так думаю, так лічу. Спадзяюся, што хутка ўсе мы яго пабачым. Так, дакладна. Дзякуй табе, вялікі Тимофей. Гэта было вельмі крутое падарожжа ў свет вандровак, у свет падзей з космасу. Дзякуй табе, вялікі, за твой падкаст. Вось, усе нашыя слухачы, калі ласачка, праходзьце па спасылках, падпісвайцеся на падкаст праз космас, падтрымлівайце Тимофея,
бо гэта ну літаральна унікальны праект для беларускага асяроддзя, ды і цалкам таких шыкоўных і якасных падкастаў нават на іншых мовах вы не знойдзеце, таму далучайцеся. Дзякуй. Вельмі прыемна. Так, дзякуй вялікі за запрашэнне, вельмі прыемная, выдатная беседа сёння была, вельмі добра паразмаўлялі. Дзякуй за падтрымку, таксама падтрымлівайце беларускае, не толькі падкаст, бо гэта вельмі важна, нават маленькая падтрымка мае вялікае значэнне. Дзякуй, што даслухалі, дзякуй за запрашэнне. А ты баяўся, што нас на гадзінку не збярэцца за 3 гадзіны. Думаю, не. Так. Баюсь цябе, і мне цябе